Усё, мы паехалі. Вітаю ўсіх. Вітанкі. Вітаюся з усімі. У нас сёння пятнічны стрым. Трэці раз перамагае Broken Sword. Гэта у нас рэмастер як бы старой гульні, я не памятаю, 2001-2002 года, якая расказвае гісторыю амерыканца у Еўропе, скажем так. Спачатку пачалося ўсё з Францыі, але працягваецца, я так разумею, нас закінулі яшчэ ў некалькі месцаў у Еўропе. Мы зараз вярнуліся ў Францыю. Галоўны герой зараз у пошуках. Усё пачалося з таго, што на яго напала, як бы гэта патлумачыць. І ён сядзеў сабе ў кафэ, нікога не кранаў, усё было файна, адпачываў чалавек у сваім водпуске, і тут раптоўна выбухае ўся кафэ, і застаецца, як ён, карацей, улетае клоун, забірае ўнутр кафэ, падрывае ўсё кафэ, вось, разам з чалавекам крадзе нейкі кейс. Вось, і пакрыху мы па кроках гэтага забойцы разгортваем усю сітуацыю, і як даведаліся, ўсё ва ўсім клятыя клоуны, крыжакі, карацей. Вось такое, я вам скажу, ўсё складана. Вітаю Вячеславіча, вітаю Тэнчык, вітаю вас усіх. І у выніку мы ўжо адпраўляліся і ў Ірландыю, і вярнуліся ўжо нават адтуль, перамаглі там магутнага казла. І зараз далей працягваем па кроках тампліераў ісці і шукаць іх скарб. Дакладна не памятаю канкрэтны момант, дзе мы скончылі. Я памятаю, што мы на нейкую плошчу прыехалі, але навошта мы туды прыехалі, я не ўзгадаю. Вось. Адзінае, што мне было абяцаначка усіх шокерам фігачыць, так? У нас у ёй шокер, а я прапусціў хлопчыка. Толькі хлопчык, мяне, падаецца, паслаў нахрен з маімі ідэямі шокерам пафігачыць. У мяне ёсць адзінае захаванне каля хлопчыка ў Ірландыі. Вось, гэта адзінае захаванне, якое там ёсць, альбо прыйдзецца... Ну, ладно, два ёсць. У Лохмейрн ёсць яшчэ каля казла знакамітага захавання. Вось, давайте тады паспрабуем вярнуцца да хлопчыка. Я спадзяюся, яшчэ магчымасць будзе. Гэта хуценька проста... Мне падаецца, гульня можа быць вельмі галоснай. Зараз. Оп. Ну, на вуліцы ў любым выпадку будзе цішэй. Хлопча. Так, почекайте, давайте я... Гульня для вас нормальна, для мяне галосна. Зараз для сябе зацішу. А то крычыць. Так, інвентар. Не читаешь? Hey, Maguire. Магуайр, у меня What do you есть want для to тебя know? кое-что. Give me your hand. Get lost. Oh, come on. I just want to show you a little trick. No way, mister. I don't do tricks. Father Mahoney told me I'd burn in hell if I did. I just want to shake your hand, that's all. Oh, all right. О, першы чалавек, які Gotcha. пагадзіўся. Neat, huh? Didn't feel a thing. Ну, добра. Ладно, хоць хтосьці. Так, а у меня есть хуткі доступ да інвентара, не? Бо мне абавязкова сюды націскаць кожны раз. Я неёмка сабе... Учора... Почекайте-ка, яшчэ можна ўзаемадзейнічаць. Hey, Maguire. What do you want to know? Shake my hand again. No way. Ну всё, уже не пагаджаецца. Вось. Пасля учорашняга, як яно, скажем так, гэта квест 2001-2002, так, а мы учора літаральна у нас 2 дні падряд квесты, і адчуваецца розніца паміж пакаленнямі квестаў. 14-го года квест Broken Age ад Тіма Шафера, і Тім Шафер, по-моему, так, яго імя. Ад Тіма Шафера, і яны адрозніваюцца моцна у сэнсе ўзаемадзеяння, то бок гэта больш класічны такі квест, лукас-артаўскі, ну, у стылі лукас-артс. Ён, по-моему, не лукас-артс, калі я не памыляюся. Вось зараз мы вярнуліся ў мой момант, дзе я рэальна знаходжуся, вось, што мне рэальна патрэбна праходзіць. Так вось, у Broken Age ўзаемадзеянні ўсе робяцца... Ёсць толькі адзін тып ўзаемадзеяння, па сутнасці, то бок тут паразмаўляць, агледзець і вось гэта ўсё. Вось, і нават прадметы, яны, ну, хуценька простае меню, видишь мышку, атрымліваеш сабе спіс прадметаў, просто цягнеш куды тебе патрэбна, даволі хуценька.
Ось. Тут трошки больш дзеянняў прыходзіцца выконваць, каб паспрабаваць штосьці. Ну і адгукаецца персанаж таксама хутчэй у арыгінале, ну, у Broken Age, у арыгінале. У Broken Age, ось, дарэчы, графіка ў мяне... Мне ж можна было графіку паглядзець, так? О, на прабел можна хутка выклікаць. Цудоўна, хаця бы так, а то доўга шукаць. Я памятаю, што можна было хутка графіку пераключыць. Я на якую кнопку? Я б жадаў гэта мець пад рукою, каб, калі што... Вось, на тап, вось. Арыгінальная графіка гульні, каб вы разумелі, яна хоць і ремастер, але як зараз робяць ремастеры на такія гульні, на старыя, то ёсць магчымасць у любы момант пераключыцца на старую графіку, калі у вас ёсць жаданне, каб паглядзець, тады больш заўважна праца тых, хто рабіў як бы ремастер. Вось, гэта сам ремастер зроблены, наколькі мы, па-моему, пацвердзілі, ён ремастер зроблены ў першую чаргу, ну, то бок спачатку прайшліся шыішкай для паляпшэння графікі, а потым ужо дамалёўвалі там, дзе, ну, шыі не дало рады, там ужо чалавек дамалёўваў свае кавалкі. Я ўпэўнены, што вось гэта, напрыклад, вось знак тут. Мы на Rue de Montfaucon, нешта такое, на гэтай плошчы мы знаходзімся, і, напрыклад, гэты знак тут дамалявалі, і бачна, што кафэ занадта добра намалявана, так? Яно вылучаецца. Раней яно было зусім простенькае такое, тут яно больш прыгожае. Так, паліцейскі. Узгадаць бы, што мы тут робім. На Rue de Montfaucon. Можа быць, патэлефанаваць? У нас жа ёсць магчымасць патэлефанаваць у любы момант, не? Не, у нас тэлефона ніякага няма. Можна было б проста спытаць, проста што мы тут канкрэтна робім. Так. Самае складанае будзе. Навошта мы тут? Вось гэта самае. Фонтан. There was no water to frolic about in, and the leaf mold that was collecting there just wasn't the same somehow. There was no water to frolic about in, and the leaf mold that was collecting there just wasn't the same somehow. An ornate fountain stood in one corner of the square. I'd have to come by here in the summer to see it working. In French, English, and German it read, in 1312, Pope Clement V dissolved the knightly order of the Templars and excommunicated its members я on пра чого charges of пачинаю heresy. In the following 2 узгадувати. years, many of the knights were hanged on this site. Their Grand Master, Jacques de Molay, was burnt at the stake on an island in the Seine. Узгадаў, не прям усе ў падрабязнасцях. Зараз гэта месца, там, дзе павесілі, калі тампліераў орден разагналі, то іх павесілі вось на гэтай плошчы. І мы на месцы якраз такі іх як бы забойства. По-мойму, мы дзесьці бачылі альбо габелен, альбо нешта такое. У нас нейкая падказка была на тэму таго, што нам патрэбна месца іх смерці, скажем так, тампліераў. І вось гэта быў кандыдат, то бок у Парыжу дзесьці ёсць месца, дзе можа быць гэты скарб. Ну, як бы самае простае, што горад ён расце, як бы падвышаецца ў вышыні. Дарэчы, вельмі цікавая штука наконт таго, што, ведаеце, тыпу ёсць слаі зямлі, і там тыпу ў глыбіню ідзе. Вельмі цікавая штука, што насамрэч большасць гэтых слаёў, ну, то бок горад расце значна хутчэй, чым не горад, таму што людзі пакідаюць шмат смецця. Мы літаральна будуем гарады, яны ў нас растуць у вышыню і робяцца пагоркамі. Ну, гарады будуюцца на гарадах літаральна з-за таго, што мы проста пакідаем шмат смецця. Вось. Не толькі па тыпу на вуліцы, вось там пластикавыя пакеты, але тое, што мы там фарбы, тое, што, ну, фарба з будынкаў асыпаецца. Мы разбіраем, ну, пакідаем шмат будаўнічага смецця і проста, ну, па тыпу, яно ў зямлі апнаецца. У выніку ў шмат у якіх гарадах, там, напрыклад, ужо з другой сусветнай, там, вялікі, там метровыя слаі ёсць, і нават больш, ужо горад падняўся на метр, там, на паўметры. Спакойна ад гэтай тэрыторыі, пры гэтым дзесьці ў мясцовасці, дзе чалавека няма, нейкі старажытны шлем можа валяцца літаральна на паверхні, там, альбо, ну, просто нічога не дадасца ніякага слою. Вось такая вось цікавая штука, выключна за жыццядзейнасці чалавека мы дадаем такі вось цікавы слой. Ну і калі такой логіцы ісці, то тампліеры былі даволі даўно, ну, яны былі там 1000 гадоў назад, ну, менш. Вось, але прыкладна тады. Тады, хутчэй за ўсё, нам патрэбна ўніз, правильно? Вітаю, I містер couldn't Сінкер. open it with my bare hands.
Часці для будучых археолагаў. Ну, дарэчы, рэальна можна па гораду, калі, ну, раскапваецца розная штука ў гарадах, нават, ну, невялічкіх, нават проста ў паселішчах, у вёсках, калі раскапваецца проста слой, то там нармальна такі слой пракладваецца, і можна каля нейкай царквы, напрыклад, старажытнай, можна рэальна прасачыць, калі раскапваюць, то можна прасачыць слой і гісторыю, слаямі гэтую гісторыю гэтай царквы проста па зямлю. Ну, ось. Так. У нас же есть же штука для того, как открывать. Давайте-ка. Оп. Ну, канализацию. Наша самая улюбленная. У нас навод есть штука для отчинения, для того, как в канализацию лазить. Hey, hey you! What do you think you're doing? Лезу вниз. Leave that hammer alone. Да ладно тебе. Полицейский не дает So злезть вниз. you stay away. Добра. Есть два варианты. Альбо неяк полицейскага пераканаць, каб ён тут не сядзеў, не глядзеў на нас. Альбо узяць і знайсці іншае месца, дзе можна спусціцца. Таму зараз я другі варыянт праверу. Нам усё роўна патрэбна неяк агледзець тэрыторыю. О, пачакайце-ка, вось гэта яшчэ. Fixed to the wall was a sign in 3 languages. Окей. І нас гэта адпраўляе адразу ў царкву. Зразумеў. Так. У царкве шмат чаго. Паглядзець, як гэта было ў арыгінальнай версіі. Я тут рэальна як у музей прыйшоў. Carrying all that armor around must have been hard work. A stone knight lay in full stone armor, blank eyes looking at the ceiling. Ну вось, па сутнасці у нас... Яно будзе адзін той жа каментар пакідаць? I wondered if this guy had died in combat. Ну... A stone knight lay at the end of a row of 4. А у нас ёсць нейкая падказка яшчэ, нешта такое? О, паліцейскі. Трэба паспрабаваць яму руку паціснуць. У гэтым самым, у перакладзе дыскалізіума даволі часта з таго, што у аўтаматычным перакладзе чамусьці кожны раз, калі паціснуць руку, ён у большасці выпадкаў пакідае не паціснуць руку, а чамусьці пацяпнуць руку. Яно проста прыдуманае слова. Вось, ніадкуль не ўзялося, і вось гэта пацяпнуць руку, яно проста скрозь усю гульню. Управляем пакрыху ўсё. Ну, ўжо наш падыход такі, што мы управляем не нейкую пэўную памылку і наскрозь усей гульні. Мы ідзем дыялог і поўнасцю ён управляецца. Таму што дыялогі, на жаль, вельмі звязаныя. Ну, як, на жаль, крута гэта асабістасць гульні. Яны вельмі звязаныя паміж сабою. Excuse me, officer. Або крэплікі паміж імі. May I help you? Would you like to shake... I stopped myself barely in time. Electrocuting a cop would not have been smart. They'd rebuild the Bastille just so they could throw me in and throw away the key. Так, можа быць, не самая добрая ідэя. Блін, а такі план быў. Ну ладно. Вось, из-за таго, што дыялогі звязаны, а як бы у перакладчыка аўтаматычны, ну, аўтаматычны перакладчык, гэта быў ChatGPT, вось, тады яшчэ на больш старую версію, і ўсё падавалася яму без кантэкста, бо кантэкста ён столькі не вытрымлівае, колькі мне патрэбна, проста тэхнічна немагчыма. Вось, было. Зараз, можа быць, дарэчы, і дасць рады з цэлым дыялогам адразу, але шмат якія рэплікі звязваліся паміж сабою, і прыходзілася закідваць усё па адной рэпліцы, інакш ні халеры працаваць не будзе. Ось. І калі яно закідвалася, The statue як had бы... any secrets. It was concealing them pretty well. Ну? A statue of a knight holding a staff and a Гэта нічога мне не scroll. падказвае. Можа быць... О, скрутачак у яго. Не, пасаду яшчэ можна The глядаць. statue had any secrets. Я чамусьці магу бясконца глядаць яго. Well, I could have just taken the end off the staff, but I wanted to be sure what I'd be getting out of vandalizing a church, other than deported. On the end of the staff was some kind of disc with a cross on it. Угу. Around the base of the disc was a hairline crack.
На основе диска была зусім маленькая, ёсць маленькая такая, это, так, як она, трэшчына. Вось. Што я спрабаваў распавесці? Ага, так вось, пра дыск Elysium. І з-за таго, што яно падавалася без кантэкста, у выніку, нягледзячы на тое, што яно месцамі ўсё як бы нармальна і зразумела, кожны радочак, так, але разам яны ў дыялог не звязваюцца. І гэта праблема, якую прыходзіцца вырашаць, то бок у выніку прыходзіцца праходзіць поўнасцю ўвесь дыялог ад пачатку да канца. Мы так і працуем у выніку. То бок, калі хтосьці прымаецца, то прымаецца за дыялог. Дыялог адразу ўвесь ужо ёсць у файліку, ты просто бярэш як бы цэлы дыялог, праходзішся, глядзіш, каб рэплікі звязваліся паміж сабою, каб усё было зразумела. І тады вось гэты гатовы дыялог і апрацоўваецца. Таму калі вы бачыце там абнаўленні у чатцы, час часу з'яўляюцца абнаўленні ідзе, кажа, столькі-то дыялогаў выпраўлена. Вось, час часу удакладняюцца якія дыялогі, таму што бывае такое, што іх проста, тыпу, не ўлазіць у паведамленне, колькі, якія канкрэтна дыялогі, а яны могуць быць здаравенымі, яны могуць быць маленькімі, там вельмі адрозніваюцца. У нас зараз у працэсе нешта вельмі лютая колькасць дыялогаў, я скажу вам, калі там паглядзець на GitHub, то у нас у працэсе можа дыялогаў, баюся памыліцца, 10, ад 5 до 10, скажем так, колькасць. Ось. Это даволі люта для нас, для каманды Неарічкай. Таму, калі вы жадаеце далучыцца і дапамагчы, то без праблем пішыце мне на пошту. Пошта у мяне ёсць, падаецца проста паўсюль. У Твічы, у апісанні, у паведамленнях з'яўляецца, яна ёсць у профіле у Blue Sky, у Тьютары вы можете знайсці, і напішыце мне на пошту. Я магу дадаць вас у каманду, і вы дапаможаце нам з гэтым, і мы ўсё як бы добра правяраем, так што не хвалюйцеся, калі вы можете рабіць памылкі, мы камандай правяраем усё. Так што за гэта хвалявацца не патрэбна. Раз уж пайшла проста гаворка, я ўжо зачапіўся. Што гэта значыць? Опа. A bit of a stained glass window. Wow. Wow. Hoping for a big insight while squinting through a hunk of statuary had been pretty optimistic, I guess. A scroll was a symbol of scholarship. I knew that much. Блін, можа быць, мне да таго, як я трапіў сюды, была падказка. Я просто не памятаю, чым была падказка. Можа быць, трэба з'ездзіць да дзяўчынкі, каб яна нам нагадала, што мы робім увогуле. А то у меня самая праблема зараз не ў пошуку скарбаў крыжакоў, а то, што я тут раблю. I was a Sunday school dropout. A huge stained glass window formed a magnificent centerpiece for its neighbors. Давайте так і зробім, давайте да яе з'ездзім. Тут мы будзем аглядаць яшчэ шмат, а мне падказка канкрэтна галоўнага пазла. Цікава. Тое, дзе навошта, вось прыкладна маё адчуванне. А ёсць хуткі спосаб перасоўвацца, не? Не. Так, мне патрэбна неяк... Можна патэлефанаваць ёй? А, вось, выхад. Пад'едзем да нашай знаёмай, каб яна нам падраспавяла. Літаральна, каб у падзеях гульні глядзець, то гэта выглядае прыкладна так. Я бяру, з'язджаю... Так, мне падаецца, ось тут яна жыве. Так, яна тут жыве. Я уязджаю літаральна ў музей пасля сустрэчы з ёй і вяртаюся праз 15-20 хвілін такі, слухай, што я там рабіў? Вітаначкі. Hey, Nico. Ось, я забыўся на яе імя. Ніка. Hi. Didn't expect you back so soon. Я таксама не чакаў, што так хутка вярнуся. Let's take another look at the manuscript. Гэты манускрипт мне падаецца ў ім, правильно? Месца, дзе павешаны, мне падаецца, так? Это вось лева ніжні. The ninth scroll bears a phrase in Latin. Through my teachings, you will be enlightened. Per disciplinum mea lux videvis. Не помню. That's the gem that Pegram found in Loch Marn. Ага, траціну прайшлі прыкладна. Добра. Просто так, мне зараз яшчэ я час гублю на тое, каб просто уключыцца ў гульню, каб зразумець, дзе я, што я. I'll see you again soon.
Окей. Блін, нешта я тупануў. Зараз яшчэ доўгая анімацыя будзе. Ну і дарэчы, у гэтым самым паўсюль, абсалютна паўсюль у Broken Age, ну і зараз просто параўнанне з таго, што літаральная розніца ў дзень паміж двума квестамі, гэта адчуваецца і што абмеркаваць. Усе анімацыі у таго, як перасоўваемся у Broken Age апцыянальныя. Яны ўбудаваны, то бок калі вы жадаеце глядзець, як персанаж ідзе, вы можете назіраць за гэтым. Шмат такія анімацыі спрошчаныя спецыяльна, каб просто трошкі, скажем так, не трымаць гульца. Гэта гульня нікуды не спяшаецца. З малога, так разумею, мужика не вырасце, цяжка будзе жыць у ірландскай. Я так разумею, паведамленне яшчэ не дапісанае. Давайте яшчэ раз. Я упэўнены, у нас была нейкая штука, на якой мы паглядзелі такія, вау, гэта месца, якое... Так. Вось туды нам патрэбна ехаць таму-то, таму-то. There's a guy with a sword and a bull. Between them is a gem supported by a tripod. Ну вось, атрымліваецца, у мяне ёсць гем, у мяне ёсць падстаўка, мне патрэбна чэл, які з мячом і бык. Between them is a gem supported by a tripod. Можа быць, гэта і ёсць падказка. Давайте паглядзім. Пойдзем туды і нешта так падобнае. Шукаем быка, карацей, і мужика з мячом. Усё просто. Окей. Што цікава, в манускрипце як бы абыдзе не паглядзець не магу. Цяжка будзе жыць у іранскай вёсцы. Ды там малы просты, як 5 копеек. Мне падаецца, нармальна вырасце. Раптам замест быка казёл. О, не патрэбна. Не. У нас папярэдні разваліў. Так, можа паліцейскага неяк. Просто ёсць узаемадзеянне з паліцейскім. Кафе? A typically Parisian sidewalk cafe. Last China time I cafe. visited one of those, it blew up. I decided I was happy enough right where I was. Угу. Добра, туди ми не пойдемо. І ўсё? Ти більше нічого не жадаєш? Ну, з поліцейським давайте порозмовляємо хоча б, а то що він тут сидить? Hello again, officer. Hello again, monsieur. Shouldn't you be off directing traffic or something? You have seen the Parisian traffic, no? Yeah, so? I could direct the traffic. The most dangerous, the east side of Rome. Or I can sit here and enjoy the sun, the architecture, and the so-so Sauvignon. Which would you choose? Yeah, but I'm not a policeman. What happened to duty? An excellent question, monsieur. Ти на працю не йдеш сьогодні, так? What do you know about the Knights Templar? Les Templiers. Only that they were excommunicated in 1312 and hanged in their dozens within this very square. Boy, what they teach in the police academy these days. No, monsieur. I read it on that board over there. Добре, не допомагає. Давайте усё поспробуємо на їм. Aha! You Americans with your notorious nose candy. I read Hollywood Wives. I know all about it. If you tried Вітаю, to sniff this Петита. stuff, you'd wall up your nostrils. It's plaster of Paris. It is. Thank heaven. For one awful moment, I thought I might actually have to arrest somebody. Alors, the paperwork. You have no idea. А чому це все, що... я I've можу shown не you все. this plaster, haven't I? Oui, monsieur. Добра, гэта як опцыя знікла. Што як? Гэта такое ж у мяне пытанне да самога сябе, таму што я шчыра трошкі не памятаю падказак, якія нам далі перад тым, як мы адправіліся сюды, ў гэтае месца. Вось, і зараз мы спрабуем раскруціць... Гэта месца павешання тампліераў яшчэ 1000 гадоў назад. Пытанне, дзе іх скарб? У нас ёсць трошкі падказак, але гэтага ўсяго не хапае. Зараз спрабуем разабрацца. Так, што мы можам прапанаваць? Вось гэта. Do you know what this is? It's a sewer key. Does it mean anything to you? Do you belong to some obscure arm of the Masons?
Давайте Does this просто red до... nose mean anything to you? Aha! A prosthetic nose. Very significant. It is? No, I am just having a little joke. Добре, jeszcze nos. Does this red nose mean anything to you? Aha! A prosthetic nose. Very. It is? Добре. А чому він не зникає? У нас просто, по-моєму, я на ладах поставив таку штуку, каб яно брало і ховало речі, коли ми вже повністю їм скористалися. Have you seen this man before? No. Тобто коліна абсолютно нікуди не ведуть. I believe him to be an international assassin. Oh, is that all you can say? Oh, I did wonder if I should say that I believe you to be an international paranoiac, but it didn't seem polite. Добре. Не вельмі корисны паліцейскі. Адзінае, што гэты паліцейскі робіць, гэта нам перашкаджае. what do you make of this grease paint stained tissue? Delightful. Would you like to see some of my used tissues? Hell no. Then please put yours away. Does this matchbook mean anything to you? The pattern looks Middle Eastern. Beyond that, who knows? Take a look Не at this. дапамагае. Ah, an electrician. My TV has been acting up. Could you fix it? I doubt it. This isn't my ID. Ну, хаця б Look at гэта. this gem. What do you think? Cut glass. No, it's not. It's for real. What kind of madman would go around waving a priceless gem under people's noses? So either it's glass or I'm mad. I didn't like to think about that for too long. А чому нос Does this застається? red nose? Well, It is? no. Добре. Ну, усё прибралося, тільки нос застався. Короче, ні халери йому на його не працює. Абсолютно пофіг йому. Ну, тады, з усіх варіантів у нас здається тільки церква гэта, так? At the top of the stairs was a medieval church. Добре, ну, тут ми варіанти наші переспробували. Патрэбны мужик з мячом і бык. I didn't have time to sit around. A row of old pews, beautifully carved and glowing with polish. I thought of all the people who must have sat here over the decades. All those Parisian derrieres, firm buttocks of the young ladies, the flabby flesh of the old men. That wasn't a pleasing image, so I went back to the young ladies. Окей. Whoa! Таке. Значить, воу. А, ён сконцентрувався на своїй думці. Так. Мужик з м'ячом. Ну тут шмат мужиков з м'ячом. Скруток. А може бути гем у скруток уставить? Оп. Як вам план? Это мужик не чекав. Не? Не. Блін. На тобі. Ні? Ні. Може сюди? Так само ні. Ладно. У мене є пластир. Гэта не глина, я не пам'ятаю як воно. Гіпс, ось. Ён не вельмі падыходзіць, правильно? На, гіпс. Не? Блін. Може бути тады сумясціць нешта. Maybe not. Окей, ладно. Я не ведаю, что я роблю. Так, ладно. А глядзім уже полностью тады. Что есть? I was surprised Philip Lebel had left this place alone. The second stone knight in a row of 4 lay on the church floor. Ну, давайте ось круто ще раз зазирнем. Там ось гэты правы мужик, по-моему. Так? Per disciplinum meum. Вось якраз таки відебіс. Якраз таки той надпис, який був там намаляваний. Мужик A bit of a стоїть. stained glass window. Wow. Хто б ти ні був. Hoping for a big insight what had Це не вельмі щось ти підказує. Ніякий мужик, ось саме Just право. think,
There's a dead guy under there. A stone knight lay on the church floor. Biblical references engraved into the tomb edge to guide his way to the next. А, пачакайце-ка. Калі гэта чацвёрты, можа яны літаральна ў тым жа самым парадку, якім знаходзяцца на шкле? То бок мне патрэбна, па сутнасці, вось гэты там 4 цела ляжаць, ён каментаваў гэта. A knight's tomb. Так, зразумеў, карацей, больш ні халеры ён не збіраецца мне падказваць. Можа пра шкло распавядзеш нешта? Somehow it looked more modern than its neighbor. A huge arched window. Ну вось, то бок 8/4, калі ўжо казаць злева направа, то 8/4 вось In тут. comparison to its an enormous window. М. The statue had any secret. Блин, статуя, что с тобой не так? Я могу нос давайте дадим ей. Ей патрэбна статуя. Статуі патрэбны нос. Не? Не. Окей. Мои тэорыі пакарку скончваюцца. Можа быть, мне патрэбна не на гэтай лакацыі ўвогуле штосьці рабіць. Можа, давайте падказку возьмем. Так, гісторыю. Вярнуліся ў Парыж з гэтым самым каштоўным камянём тампліераў, які піграм знайшоў у Лахмерні. Ён сказаў Ніка... Джордж, ну гэта ў сэнсе, што Джордж вярнуўся ў Парыж. Ён сказаў Ніка, як чалавек па імені Жак Марке павінен быў забраць яго і апісаў малюнак павешанага чалавека, якой ён знайшоў у замку, ну, на раскопках замку, каля слова Монтфансіон. Адказанькі. Што зараз рабіць? Ага, Ніка думае, што інспектор Росо можа нешта ведаць. Блін, гэта кавалак, якія Монтфансіон у нас даступны, а вось нейкія падказчыкі, такі момант я ўжо абсалютна не памятаю. Давайте тады пойдзем да інспектора і ў яго паспрабуем даведацца нешта-небудзь. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца 1000, дзякуй вялікі. Так. Пум-пум-пум. Давайте. Так, нам патрэбна да паліцейскага гэтага адправіцца. Ён займаўся расследаваннем забойства ў кафе. Дзе там вось? Паліцейская. Паліцейскі участак. Вось он там справа сядзіць. Можна мне паразмаўляць, калі ласка, з ім? Excuse me, what do you want now? Паразмаўляць Is Rosso here? з Росо. Yes, he is. You wish to speak to him? Так. Yes, I do. One moment, monsieur. Stobart is here to see you, monsieur. Did he say what it was about? No, monsieur. Very well. What now, monsieur? Так, мне для яго шмат тэм, насамрэч. Пум-пум-пум-пум-пум. Давайте па парадку з верхняга радочка. Ever heard of a guy called Marquet? Jacques Marquet? Marquet. I know the name well. He The has king? a record for suspected blackmail, kidnapping, arson, and art theft. An all-rounder, huh? How come he's on the loose? His bravado is matched only by the courtroom skills of his attorney. Have you heard of the Knights Templar? М. Les Templiers. But of course, monsieur, their fame is widespread throughout France. We haven't forgotten them, unlike the rest of Europe. It was the King of France who persecuted them, though. Indeed. That shook his cool. Underneath his cultured facade, the man was real twitchy. Блін. Ну, може бути ще You're що-небудь? obviously a great admirer of the Knights Templar. They were men of great honor, monsieur. The flower of chivalry.
Not Hmm. everyone would share your views, Inspector. Not Yeah. everyone shares my passion for Bartok. But Это if the инспектор. Templars were as honorable as... That's enough. I Не do not подобается wish to ему hear наше... your uninformed opinions, Stobbard. Йому не подобається наше міркування на конт тамплієрів, йому вельми не подобається, нам, по сутності, пофіг. Вітаю, Порбай. Може, є ще Why do що-небудь? you get so wound up about the Knights Templar? They've been dead for centuries. I shouldn't have pushed my luck. Maybe his ancestors were Templars. Whatever. I saw the anger flare Я in his навіть eyes like a розлуємо distant його зараз. summer Навіщо ми... thunderstorm. Я не пустые The рамки Templars were на the столі first вешають. true Що це за internationalists. дизайнерський пришпіл? 800 Так years это old, and still the не веду, я world шмат де бачив. fragmented by nationalistic Ну, у старих flag будинках. waving fools. You Може will бути excuse лепей, me. ну, насамрэч, калі яно пустая просто арка, ну, ось такая, гэта ж, ну, сумненька неяк. Ну, гэта разбівае нейкую руціну. Хоць я разлаваў яго, і ён не задае са мной размаўляць. Excuse me, What do you want now? Калі ласка? is Rosso here? Yes, he is. You wish to speak to him? Так. Зараз, Yes, блін, I він do. такий, ні, я One за тобою moment, більше monsieur. розмовляти не буду. Я кажу, гульня доволі не спішається, ось вельми відрізняються те саме, квест 14-го года і 2001-го, 2002-го. А вы разумели, яна ў арыгінале. То бок, ну, анімацыі крутыя, некай прэтэнзіі, просто што What гульня now, такая... monsieur? Той час не настолькі важны, наколькі нашай Have анімацыі. you heard of Professor Pegram, the archaeologist? Molly Pegram, the second son of Lord Barclay Pegram. I don't know. I only read about him in a magazine. So much for the efficacy of rehabilitation. What has he done this time? He made an important archaeological find in Ireland. Ён нешта, ну, гэта мы расказваем, і па сутнасці мы расказваем яму тое, што мы самі ведаем. Нічога новага пакуль па інфармацыі няма. Do you Просто know дзелімся Peter well? інфармацыяй. I have connections with the family, but I wouldn't say I knew him at all. Is his name really Molly? Of course not. That was the nickname he was given at school. All his friends and acquaintances know him as Molly. Добра, ён нават ведае Піграма археолога. Добра. Do you know a Ну, pair of давайте уже thugs про called пару Flap and Guido? флапа і гайду, I have якія known на those нас two нападалі. since they Ну, і нават graduated могуць from нас... Мы тут special гейм-овер, school. дзякуючы, можам атрымаць. Flap Нас is a мафіозі nasty мясовыя word. могуць забіць. But Guido is the real brains of the partnership. Where did you hear of them? I met them out front of the Hotel Ubu. Гэта не зусім рамкі, гэта проста элемент дэкору. Гэта, ну, як... Вось, напрыклад, вось гэты кавалак на сцяне, бачыш? Ну, тут здаравенная, як бы, як рамка на... Тут пустыя рамкі на сценах паўсюль, так? Але гэта разбівае гэта самае, ну, руціну. То бок, ну, калі у цябе ў дызайне ўсё плоскае, ні халеры няма, то у цябе атрымліваецца вельмі... Ну, ляпніна, ну, па тыпу такога, так. Просто глядзі яшчэ, можна, тыпу, мець суперкрутую нейкую ляпніну, якая там ўсё распісана і вельмі падрабязная, як у кафедральных саборах. А можна штосьці больш такое простенькае, але яно ўжо разбівае руціну. Таму што калі прыбіраць гэта ўсё, это літаральна паліклініка будзе. Ну, тыпу, вось па зацікаўленасці як паліклініка. So long, Inspector. А, блін, я навошта я гэта націснуў? Зараз нам прыйдзецца чакаць яшчэ раз гэтага ўсяго. Так, ось скончылася анімацыя, як ён садзіцца, і тады я магу паразмаўляць з адным інспектарам, каб паклікаць іншага інспектара. Is Rosso here? Yes, he is. Так, я жадаю з ім паразмаўляць. Yes, I... It's Stobbart, monsieur. Thank you. Пачакаем. What now? Ну, давайте по парадку тады. Вось гэтага чалавека. Did I show you this photograph? Oui? You're still convinced he is the killer? Absolutely. Добра, гэта не дапамагае. What do Глядзі, you make што of мне this, ёсць. Inspector? Astounding. Where did you come by a stone like that? I was given it by a man in a bar in Ireland. Do you recognize the gem? It is unfamiliar to me. If such a jewel had been stolen, I would know it for sure. Угу.
І нам просто його покидають Would you стол. like to see the... No. Добре. Would you Потиснеш мені care to руку? shake my hand, Inspector? Please don't be offended if I decline your offer, Stobbard. The palms of my hands are particularly sensitive. Добре, не жадаю. What do you make of this one? It is black. Say, you're good. Ну, я навіть не ведаю. Does the name Thomas Merlin mean anything to you? No, monsieur, nothing. It's another one of the assumed names used by the killer. Ah, the famous killer clown case. Yeah. You might have forgotten all about it, but I still aim to find that guy. Does the name Thomas Merlin... No. Блін, ну я навіть не ведаю. Does this matchbook... No, monsieur. I suggest you ask Sergeant О, сержант Moon Муэ може about видати that. нечто. God only knows why, but he collects matchbooks. He claims it is a hobby. Does this matchbook... You already? Добре, хоча б штосьці. Ён каже, што гэтую, ну, як яно. Зараз пачакайце. Скринка з запалкамі іншага інспектора можа цікавіць гэта. Ён можа разбірацца. I found it... It would have been better. Добра. Does this red note... I'd imagine it means you have not given up. You're absolute... Did Oui, I... Absolute... What do you make... it is a... So long and... Добра, мы літаральна ўсе варыянты дыялога з ім скарысталі, проста каб быць упэўненымі, абсалютна нічога не засталося. Дзякуй вялікі за гэтую фішку ў рэмастары, бо я думаю, я бы вельмі доўга калупаўся, калі з такімі перапынкамі гуляць у яе. Excuse me. What do you... Так, глядзі-ка, у мяне ёсць Does запалкі. this matchbook mean Ну, anything to you, пустая, Sergeant? пустая, That's a это самое. double-line Swedish with a crosshatch Bergman strike strip. Now, that's unusual. Pre-war Anderson hinging. Really? I haven't seen a reinforced Anderson outside of a private collection. It's rare then? In this part of the world, yes. There are only 3 places these are made. Taiwan, Manila, and Slough. Угу. Ён даў нам інфармацыю, але гэта не дапамагае Does this таксама. matchbook mean anything? That's a double-line Swedish with a cross... Now, that's unusual. Pre-war... Really? I haven't seen a It's... In this part of the world, there are only У 3 Тайвані, places these Манілі are і made. Слоу. Я не ведаю, Тайвань, што такое Маніла і Маніла. Слоу. Нічога мне не кажа, і карацей, ну, халера яго ведае. Have you heard of a man called... Yes. I have he's been hospitalized, probably by Which hospital was more... the Hagenmeyer Clinic. Угу. In the avenue, there's Hérisson. Why was Marquet known as the Mole of Montmartre? Because he lived in Montmartre, I suppose. Yeah, but why the mole? I don't know. Maybe he ruined... Карацей, you later, про таго Sean. чалавека я памятаю не шмат, але ён, тыпу, неяк завязаны ў гісторыі, нейкі мафіозі мясцовы, і ён зараз у клініцы. Мне нават назвалі адрас. Я магу туды адправіцца, давайте туды. The old building managed to retain some of its original grandeur, but the modern additions look like a baseball cap on a statue of a medieval saint. I felt a little guilty as I tried the door, like I was about... I gripped the handle with an involuntary tremble in my hand and pulled. І я на The нього door чинився. was locked. There Драматично. was no sign of the crew of the ambulance. Ну, добра, я, атрымліваецца, усё пашлі ўнутр. Шукаць гэтага Марке. Не ведаю, навошта ён мне, вось самае цікавае, я як чалавек з амнезіяй. Hi, my name's George Stobart. Pleased to meet you, sir. Call me George if you like. Are you sure? Yeah, that's my name. My name's Benoit, but everyone calls me Benny. Bunny. That's right. I used to have this cute habit when I was a kid. Keep it to yourself, Benoit. Ты не ведаеш, Do дзе you know Марке? anything about a patient named Marquet?
No, sir, I don't know much about any of the patients. I've Come never on. met a doctor who admits that he's only human. I'm only a trainee, sir. I'm sure I'll get the hang of things. Угу. Добре, ні, Хелер, ні, давай руку потисни Shake мені. my hand, Benoit. I don't think that's a good idea, sir. How come? Dermatitis. I don't have dermatitis. I do. Е, See you later. я такий, потисни-ка мені руку, доктор. І він такий, ні, я не думаю, що це добра ідея. Я такий, ну, Джордж такий, чому? І дерматит. Ну, але у мене нема дерматиту, а у мене є. Excuse me. Бачите? Yes, sir. Is this the Hagenmeyer Clinic? That's correct. I thought I was in a garden center. Oh, the plans. They were my idea. A little greenery to evoke the spirit of nature. How may I help you? Нічого не ведаєте по I'm here про to see Марке. Jacques Marquet. Oh, yes. Are you related to our client, sir? Так, я веду його. I'm his long-lost brother. A brother half his age with a different name and an American accent. Yeah, people always say that. I blame Mom. We were separated at an early age. After a mix-up in the nursery at the Oakland shopping mall. I've never heard anything so ridiculous in all my life. I guess not. Не спрацавала, то, що ми прикинулися його давно згубленим братом, гэта не працює. So, do На I жаль. get to see Marquet before the funeral? That attitude will get you nowhere. My instructions were quite clear. Ніхто so не, unless you не can бачиться. prove you're a Добре. relative or a close acquaintance, you're wasting your time. Добре, а ось Look гэта at this картка. ID. So you're Merlin. Marquet's been asking for you. О, For me? карточка спрацювала, нечакано. He was shouting your name when they brought him in here. Добре. Ён ведаў чалавека Now, з let me карткі see. He was электрыка. on ward B12, as I recall. Oh, he's being transferred to... Oh dear. He's on ward J2. That's... Nurse Grendel's ward. А де гэта? Хто такая? Хто яна такая? What's so bad about Nurse Grendel? She runs that ward like a South American prison. Keeping a well-disciplined ward isn't a crime, is it? Well disciplined. In the discipline and punishment stakes, she'd whip the butt off the Marquis de Sade. Everything, I mean everything, is done to a strict routine. 6 o'clock, alarm call. 6:10, bowel movements, and woe betide anyone who doesn't have a result. Those patients of hers are like Pavlova's dogs. She sounds like a real nightmare. And then some. Угу. Окей, вельмі жорстка, ну, як, nurse, забывся, як називається карцей, та й ти, хто приглядає за пацієнтами. Вельмі жорстка у її часі. І зараз Марке там. Я можу туди як-небудь If Nurse трапити? Grendel is that bad, how come the authorities tolerate her? She's like part of the furniture. Oh, you mean she's been here a long time? No, I mean there's not a man in this clinic who hasn't sprawled out on her. I was beginning to get the picture. This woman was jealous, with a big green capital J. How do I find Nurse Grendel's ward? Down the corridor on the left, turn right at the senior consultant's washroom. Right again at the executive coffee lounge. Bear left past the administrator's sauna. And turn left at the end. That's J2. And good luck. Ну, добре. Можемо чоловіка, Have якого я you не seen бачив? this man here at the clinic? No, sir. And I never forget a face. Ну, ладно. Thanks for your help, ma'am. You're welcome. Тоді ще лікар ніякий вийшов, ні? Можна з ним порозмовляти? Hi, my name's George Stobart. Really? If you wish to make an appointment, see the receptionist. Окей. Бачили ви того чоловіка? Do you recognize the man in this photograph? No, sir, I do not. Does the name Thomas Merlin mean anything to you? No, it does not. Окей, ладно. Thanks for your help. Не думав, що мені її нового, да? Ідем.
As I turned the corner, I saw the source of the hellish noise which echoed through the corridors. It was an industrial polishing machine with an odd-looking guy in tow. Прибиральщик. Блін, а мне... Я шлях не запомнил. Я нам не рассказала яго, але я подумал, что гульня до меня сама проведзе. Давайте трошки пошпацируем. Подається, заблукали ми. Ага. Зрозумів. О, яка статуя. There was no way I could improve on the sculpture with the janitor watching me. It was a life-sized marble figure of a guy in robes. The sculptor had tried to give him a look of paternal authority and concern. To my mind, he looked just plain constipated. I wasn't in the mood for shining floors. It was a classic example of functionalism, like an early Soviet spacecraft. I almost expected to see a dog or a monkey leap out. Hello. What's that? I said hello. Oh, hiya. I'd like to talk to you for a minute. That's Я what не I веду, thought что you мне с ним said. размовлять, але Don't давайте. look so down in the mouth. No matter how bad things seem, I never let life get on top of me. Oh, yeah? What's your secret? Why, it's easy. All you have to do is smile and whistle this little tune. You know what? If you start whistling, I'll bust you in the teeth. It's a Розбалував, що deal? треба записувати. Так. Nothing really. Блін, я не ведаю. А що я тут роблю? Ну, якби... Hey now, you can't. Мені туди нельга. I'm responsible for the contents of that. Добре. The door didn't have a Мені треба яго неяк прибраць, каб я зайшоў туди. Але гэта не вельмі актуальна. Некалькі хвілін спустя. Оп, прыйшлі. Добра. Я зараз просто знайсці шлях да Марке. Спрабую. Потому што, так разумею, гэта ён у мяне. А, вось. Вось я і прыйшоў. Oui, monsieur. Is this Ward J2? It is, but you're not supposed to be here. We have strict rules about visiting hours. Can't you make an exception? I've come all the way from California. You must speak to the doctor. I can't wait that long. What if he snuffs it? You can't talk like that here. This is a hospital. You will have to leave. Блін, няўжо. Яна мяне праганяе. Так, медсестра. Кай ласка, мне да Do you Марке have a патрэбна. patient named Marquet on this ward? Oui, monsieur. He is in the private room at the end of the ward. He has been placed in strict isolation. Можна мне You да can tell яго? me how my brother is, can't you? Of course, monsieur. What is his name? Jacques Marquet. Let me see. He's satisfactory. I was told he was dying. Well, he is, but the doctor described his condition as satisfactory. That's quite an improvement on yesterday. Угу. Ні халера не дапамагае. Слухайте, давайте невялічкі перапынак. Будем спрабаваць дабрацца да Марке літаральна зараз. Зробім літаральна па некалькі хвілін перапынак. Зараз вярнуся.
Так, я тут. Гука ў гульні няма, літаральна просто цішыня поўная. Дарэчы, заўважыў, ужо апошнія лакацыі 3-4 ніякай музыкі. Просто ніякага ні амбіента, нічога, просто 0 абсалютна, быццам бы на гэтым канец гукаў. Давайте паціснем ёй руку. Would you like to shake hands with me? Well, Nah, it's okay. Forget it. I didn't really want to use it on her anyway. Чи її з'їв? Ні, я думаю, просто його і не було в оригіналі. Do you know who paid for Marquet's room? no, of course I don't. Preferential treatment like that must cost an arm and a leg. That's not my concern, monsieur. Зараз раптоўна амбієнт почався. Увесь перапынак було тишиня, і тут почався. Do you have any clowns on the ward? Why, yes, we do. A professional clown. I'll bet he lightens the place up. Hardly. Monsieur Boissy has been in a coma for the last 3 months. What's wrong with Boissy? He was involved in a very nasty accident. A silly stunt involving a unicycle. His current condition is due to post-traumatic shock. It's unlikely he'll ever perform as a clown again. It's an ill wind that blows nobody any good. Так, добре. А що б, як би мені так трапити? Вона сказала, що він у особистому покої, так? Этого чоловіка Do you бачили? recognize the man in this photograph? No, I don't. Do you know Merlin of Gruber Electronics? No, I don't. Блін. Да що ж такое? Does this gem mean anything to you? It's beautiful, but I've never seen it before. Я не ведаю, щоб їй такое пропонувати. Does this mean anything to you? The Club Alamut? I've never heard of it. Is this plaster any use to you? No, it isn't. Do you recognize this tissue? No, I don't. It looks like a chronic health risk to me. Well, I've been carrying it around for days and I'm okay. My pocket's getting a little soggy. Там носовка такая промоченная макияжем, яшчэ ў каналізацыі падабраная. І яна такая, блин, не ждайце паглядзець на гэтую насоўку. Яна такая, ну, яна выглядае як вельмі сур'ёзная патэнцыйная рызыка для здароўя. Мы такія, ну, я з сабой наношу яе ў кішэні ўжо некалькі дзён. І я ў парадку. Ну, у мяне толькі кішэня мокрая трохі стала. Do you recognize this red nose? Oh dear. I don't think he'll be needing that again. Who? Monsieur Boissy, the comatose clown. Does this tool mean Я anything to габу you? до конца I don't упаўніцца. recognize it. Thank you, Просто nurse. ўсё. You may come back at visiting time, monsieur. Thanks. When is that? The second Tuesday of each month. Другі аўторак кожнага месяца гэта дзень візітаў. То бок раз у месяц. Так, добра, гэта ўсё нікуды не вядзе, акрамя таго, куды мяне прывялі. Па сутнасці, калі б яны зрабілі проста калідор без адхілення, то гэта быў бы прыкладна той же самы эфект. As I tugged the plug out of the socket, the polishing machine coughed, Oops. spluttered, and died. Mr. Shiny, what's wrong, pal? Пакуль ён туды пойдзе... Не, ідзі сюды. А можна, калі ласка, узаемадзейнічаць? Я бы скокнуў у дзверы. Я не магу магу зараз. Оп. Цудоўна, я лекар просто, майстар. Dr. Stobart at your service. Вы паглядзіце, а? Маскіроўка. Усё, мы тут Maybe працуем. The face of the unaccountably happy domestic had made me unduly suspicious. I mean, I knew it was only my imagination, but the water tasted, well, peculiar. I guess the water cooler was for the use of... Социальный concealed стелс. loss Блин, у from Хитмана the захотелось horrors. погулять. Мы тут литерально.
Опа, лекар Стоборд. Good afternoon, doctor. Oh, hi. Is this Ward J2? Yes, sir. Я на The меня не patients are познала. ready for your inspection, doctor. Thank you, nurse. Well, who's first? Monsieur Croquet in bed 2. What's his problem? He's been complaining of loss of consciousness. You'll need this, doctor. Угу. She PlayStation нам gave me дали a с собой. long, narrow metal box and a stunning smile. Thanks. Hi, I'm Dr. Stobart. Hello, Doctor. The nurse told me you keep losing consciousness. That's right. I've had the problem as long as I can remember. It's a real out-of-body experience. Like death, but not so conclusive. I see. How long does it Я last? губляю притомность час Just с a часом. fraction of a second, and then I recover. I might not have been a doctor, but I was formulating a diagnosis all the same. This guy was nuts. I know exactly what you mean. It's known in the medical field as blinking. Is it serious? Of course it isn't serious. It's perfectly natural. But just think, 2 seconds every minute. Why? That's almost half an hour every day. 2 weeks out of every year spent in total darkness. I don't have time to listen to this baloney. Короче, этот чел губляє притомність, але, ну, як, він губляє притомність на 10 паўсекунды кожную прыкладна хвіліну, там, можа менш. Карацей, гэта ў медычным асяроддзі лічыцца як мірганне. Ён проста міргае. Ён заплюшчвае вочы на вельмі кароткі прамежак часу, і гэта ён называе Do you адключэннем. know what this piece of equipment is called? No, I don't. Ладно. Which bed is Marquet in? He's round the corner, in solitary. What's the matter with him? I don't know, but the men who brought him in were wearing masks and rubber gloves. Hey, you're a doctor. How come you don't know? We doctors don't know everything. Then how come you act like you do? Я нават не ведаю, што яму прапанаваць. На табе. I thought about Потиснуть giving руку. him an electric shock, but I just couldn't do that to a sick guy. Has Marquet had any visitors? Nah, neither have I. That's the worst thing about being in hospital. You feel like the rest of the world has abandoned you. Well, you know how it is. Life goes on. Thanks for those comforting words. Блин, я нават не ведаю. Ну, па сутнасці, мы ўсё зрабілі. Я магу прапанаваць яму розныя штукі. На табе. Do you know what this is? Is it self-raising flour? No. А гэтага чалавека Do you бачыў? recognize the man in this photograph? Nah, Doctor. Who is it? A cold-blooded killer. One of your colleagues? No. He really is a murderer. I've never seen him before. Мы з гэтай фатаграфіяй, блин, я кожны раз мы карыстаемся ёй, і мне песня Нікельбеку згадваецца. Well, Ён goodbye. такі and падыходзіць, good look at luck." this Thanks, photograph, Doc. і пайшоў далей. Так. The graph showed a steady decline in his pulse rate and an increase in his blood pressure. It kind of shook me to see this guy's life reduced to a few jagged lines. According to the chart, this guy was called Croquet. Окей. Ти у нас хто? The poor guy's temperature had been up and down like a white knuckle ride. No wonder he looked so sick. Це побитий клоун. The name on the chart was Boissy. Угу. А це у нас опошній хто? His temperature was normal, with little fluctuation either way. The name on the chart was Sopmarsh. Ладно, гэта не дапамагае насамрэч. Давайте на гэтага на клоуна паглядзім у коме. Now, I was no doctor,
but this guy looked dead to me. Угу. Я так ладно не могу ему дать нос? Не? Не? Ладно, нос ему не допоможу. Hello, anybody home? Who are you? My name is Dr. Stobart, and I'm here to steer you down the rocky road to recovery. Dr. Monroe said there was no cure for what I've got. Your problem is you stayed in bed too long. Are you sure you're a qualified Ви doctor? певні, що ви доктор? You better believe it. Нарешті почали задавати гэта питання. What's your impression of Nurse Grendel? She's a very efficient young woman. Efficient? You make her sound like a vacuum cleaner. I've no complaints. The woman in reception described Nurse Grendel as a monster. Well, that's simply not true. She's quite strict, but that's her job, isn't it? You've got to have discipline in a place like this. Хто ти такий увогуле? What can you tell me about Marquet? He's the man at the private room, isn't he? That room was mine before I was tossed out like a common squatter. Блін. Do you know what's wrong with Marquet? They won't even say what's wrong with me. Tell me, Doctor, what's your opinion? Що з тобою не так? It's too early to say. But I've been here for 3 months. I'm going to take your blood pressure. Why? I'm a doctor. It's my job. Добре, ладно. See you later. Я не веду, кто ты такие. Идем. Медсестра же не будет супер, что мы, да. Doctor, What is it? Что you такое? haven't taken my blood pressure. У сенсі, ти тільки що відмовився робити тиск собі. Не та рука. Seems fine to me. You're not doing it right. Of course I am. No, you're not. Dr. Monroe never did it like that. I can't take a satisfactory reading while you're excited like this. I'll come back later. Ну, зараз можна мені їсти, так? Мені до Марке потрібно. Oh, Doctor, What now? Мгм. you didn't finish taking my blood pressure. Вот же холера. Да что не так-то? Okay, let's try again. Де він здекується? You don't have the first idea what you're doing, do you? I'll come back when you've recovered your manners. Да что такое, не с собой не так, а? This guy didn't look sick to me. He didn't have spots or stitches, and he certainly didn't have a fever. Hi, it's me again. Да, ну давайте ему короче все усовать. I thought about giving him an electric shock, but I just couldn't. Do you recognize No, Doctor. a cold-blooded killer? Really? He's a dead ringer for my bank manager. Of course, Mr. Soames hasn't got a scar, and he doesn't come from the Middle East. His hair's a lot grayer, too. Otherwise, it's just like him. Remarkable. Так, мужик. Хто ти такий Have нахрен? you heard of a guy called Merlin? No, Doctor. Не допомагаєш. На тобі ось это. Have you any idea what this is? No, Doc. Do you know what this? It looks... How did you? I'm a... Does this gem mean anything to you? No, Doctor. Is this some kind of test? If it was, you would have failed. Блин, да что такое? И он не пропускає мене, тому що він потребує, каб я поміряв йому тиск. Але тиском у яго ўсё ў парадку, і мы яшчэ і неправільна гэта робім. Ну, па яго меркаванню. Мы неправільна гэта робім, але з'яўбаў. На табе нос. Do you recognize this red nose? Doesn't that belong to Boissy? No. I found it in a sewer.
He's a clown, you know. You wouldn't think so to look at him now, would you? Have you ever heard of the Club Alimut? I'm not really a knight. A game of whist and a glass of ginger wine is about my limit. Do you know what this tool is used for? I'd rather not, Doctor. Блін. Ignorance is bliss, as they say. See you later. Добре, гульня. Мені потрібна підказка. Що за холера? Мені потрібно додаткове міркування. Добре. Там лікар стояв у коридорі. Ну, в самому початку. Можна у його поспитатися. Шукаємо інше міркування. Просто я би ні за що не здогадався би зараз, от, що мені потрібно до лікаря ось сюди йти. Коли у мене усі варіанти забрані. Excuse me, sir. You must be the new boy. Yeah, I must be. Well, stop wandering about and make yourself useful. Bonnie, come here, boy. This is Benoit, my nephew. Can I trust you to look after him? Do your own babysitting, Gramps. Who do you think you are, anyhow? I am Felix Hagenmeyer. Упс. And may I то есть- say what an honor it is to meet you in person, Це сам sir. чоловік, якому You належить are эта on my клініка. medical wall of fame. Right up there with Pasteur and Leary. I look on it as a privilege, no, an honor, to look after your nephew, sir. He is fresh out of medical school. It will open his eyes to see a real doctor on the job. I'll bet. Show him around. Let him see some real suffering. О, добре. Короче, гэта вось Банні Бенуа, які малады аспірант, як ён называецца, карацей, пачынаючыя лекары. Вось, ён толькі-толькі са школы медычнай, і зараз нам лідар гэтай клінікі, галоўны ў гэтай клініцы ўвогуле, свайго племяннічка Бенуа якраз такі да нас прыляпіў, каб ён нам дапамагаў. Спытаць у яго, калі зарплата будзе. Я не ведаю, пра што можна спытаць. Во, Look at намёк. this, Doc. It's a genuine medieval type gemstone. Yes, so I see. Remarkable. Угу, цудоўна. Можа быць, што-небудзь яшчэ? It's a genuine. Yes, Look what Nurse Grendel gave me. Ah, yes, very good. I'm glad to see you're carrying it with you. It reassures the public to see the medical professional using traditional archaic tools. So long, Hagenmeyer. Hey, Benoit. There's no need to shout. What do you want? Мені потрібно міркування. Do you know the nurse? А, ні, не No, то. I can't wait to get my... I was talking about treating my first patient, of course. I didn't mean to get my hands dirty with the nurse. Shut up, Benoit. Okay, sir. Ти можеш пойти со мною? Here, take this pressure gauge. О, нормально, ось йому віддаємо її. Він буде Okay, sir. перевіряти. What do you want me to do with it? Well, keep it safe until I think of something. Ось, ось. Follow me, Ben. I'm right behind you. Все добре, він со мною пойде. Цудовно. Ідем. Ідем, Бенуа, мені для тебе є праця. Не губляйся, Бенуа. Цудовно. Бенуа, апорт. Кидайся на гэтага пацыента. Could you take a look at the client in bed number 3 now? His name is Eric Sopmarsh. What's his problem? He's delirious. He just now came out of theater. He's recovering from major surgery. I'll have him up and about before you can say, Lazarus, get out of your bed and walk. Тому що кричать було зараз так. Він мій голосно Ай, зараз головний me персонаж again. перегучав. See you later. Ми з ним уже розмовляли. І
Мы пойдем далее. Бенуа отправим You haven't проверить. finished taking my blood pressure. Бенуа, давай. Will you keep quiet? You're disturbing the other patients. I'll keep quiet when you've taken my blood pressure properly. I have to see Jacques Marquet first. How come he gets preferential treatment? It's because he's got money, isn't it? It's not like that. I'll come back when you've dealt with that chip on your shoulder. А можно Бенуа? Hey, Давай, Бенуа. Benoit! Давай. Бенуа, проверь тиск. Ты у нас специалист. Yes, sir. Are you ready with that pressure gauge? Primed and ready to pump, sir. What do you want me to do with it? У меня тут есть клиент. Усяму. Use it on Eric Sopmarsh. Okay. Давай. А я пішов. Чудовно. Упокоїться нарешті. Поліцейський, можеш, будь ласка, пропустити мене? I'm Dr. Stobart. Bonjour, doctor. Have you heard of a guy called Marquet? Is in quarantine, doc. Right behind this here door. Marquet is just the man I wanted to see. I wouldn't go in there if I was you. Чому? He has anthrax. Що таке антракс? I have to visit my patient. What for? Routine. I have to check he's still breathing. What if he's not? I'll sign the certificate and register his bed as vacant. That's a cold and distant attitude to death. Well, I've been institutionalized to the point of godlike aloofness. The white coat suits you. Thanks. Добре, Catch you later, поліцейський. officer. Можно Au revoir, увести? doc. Давай, пустіть мене. Rather you than me, pal. А ось і наш Марке, на якого хутчэй ось напаў наш забойца, я так разумею, гледзячы на яго. Толькі ён перажыў гэту атаку. On the top of the chart was his name, Jacques Marquet. I didn't need to be a doctor to read the graphs. Marquet was dying. Another graph, another life. Ён літаральна памірае, яго стан такі сабе. The machine was far too complex for me to understand. Marquet's slim hold on life was being measured, monitored, and maintained by the machinery on the rack. Ён можа хоць Окей. штосьці нам распавесці? Yes. I'm Marquet. I've been expecting you. You have? Well, what are you waiting for? Get it over with. I just want to know what I should do with the gem. The Lamar gem. Yeah, right here in my pocket. Oh, I thought you were О, one of the assassin. у нас Not тут me. гэта I самае, never Assassin's Creed inhaled. пачынаецца. So, you were sent in my place? Yeah. You could hardly make the trip to Ireland in your condition. What should I do with the gem? Deliver it to the Grandmaster. Quickly tell him that I have found the tripod right here in Paris. You have it? Not yet, but it's been taken care of. I hired a couple of stooges with a flair for petty crime. Would that be Flap and Guido by any chance? You know them? We've met. What about the Hashashin? Is more likely to have followed us there. У нас літаральна Assassin's Creed? Stop and
nothing to prevent the reforging of this sword. And that's bad, is it? As for Klausner, he has gone off to Syria on a wild goose chase. They have geese in Syria? He has a theory about the location of the... That's enough excitement for one day, Monsieur Marquis. What are you doing here? Talking to this patient, of course. Monsieur Marquis is my patient. If Herr Hagenmeyer was to hear that... Okay, I'm going. I'd learned all I could from Marquet anyhow. Не, бо я що з ним порозмовляв. Я просто розповів нам шмат, а у мене пам'ять коротка і шмат фактів насамреч. Каратей. Блін, Oh, there зараз. you are, sir. I was just А можна coming на to паузу look for you. поставити? I finished with your pressure gauge. Дякую велике. Thanks, Bunny. What's that noise? It sounds as if someone's having a cardiac arrest. It's all right. The doctor's in there with him. Опа. Що там Are відбувається? you sure he was a doctor? Oui, monsieur. He showed me his ID. It was Dr. Braille. There's no Dr. Braille working here. He's an imposter. Це фальшивий The доктор був. door's locked. Help me, officer. Каратей, ми упустили забойцу. Stand back, monsieur. Фальшивий доктор, бути такого не може. Не може. У больниці-то. І он скокнув праз окно. У мене один фальшивий доктор, у сенсі, який фальшивий доктор? Ми справді доктор? Did he talk? Блін, мені потрібна пауза, коли вам ще потлумачить. time. He's dead. Yeah. Killed in cold blood by a bogus doctor. That's despicable. What kind of guy would pass himself off as a doctor and take advantage of a dying man? Was it Count? No, I don't know who he was, but it certainly wasn't Khan. He got away out the window. Карацей, по парадку. Гэта самае. Мы прыйшлі да Марке, і Марке быў неяк звязаны... Марке, узгадаў, Марке павінен быў забраць гэты алмаз, які ў нас... Ну, не алмаз, а, не ведаю, драгацэнны камень гэты. Павінен быў забраць яго замест нас. Мы забралі яго і павязлі ў Парыж. Мы перасекліся з Марке, і ён быў ужо... На яго ўжо спрабавалі напасці, але вось зараз і хтосьці скончыў сваю справу. Ён падумаў, калі мы прыйшлі, што мы адзін з хашашынаў, ну, то бок асасінаў, які прыйшоў яго забіць. Вітаю, Assassin's Creed, так? Ён сказаў, што яму мы павінны аддаць гэты камень вялікаму майстру, то бок, па сутнасці, лідару тампліераў нейкаму. Далей яшчэ, гэта яшчэ далёка не ўсё, трынога, якая, трайпод, які быў на малюнку тампліераў, мы яго бачылі ў музеі, і каб яго здабыць, ну, гэта трэба літаральна абрабаваць гэты музей, забраць гэтую трыногу. Пры гэтым Марке ўжо быў у працэсе таго, каб гэта зрабіць. Марке наняў двух гэтых самых бандытаў, якія бы гэтым заняліся, і гэтыя бандыты, гэта тыя самыя двое, якіх мы сустрэлі на выхадзе з гэтэля. Яны ўжо наняты і павінны заняцца, ну, здабыць трыногу. Вось такі прыкладны расклад. Вось што маем. А раптам забойца клоун гэта насамрэч мы. Не халера сабе у нас падваенне гэтага самага персонажа. Гэта самае, у нас тут падазроны карыстач, пакуль пакіньце, мне проста цікава, што далей будзе. Лыжачку прытрымай. Мне проста цікава, што далей будзе. Калі панешся ў музеі, калі ласка дасягні геймовера. Паспрабую, добра.
Так, добре, давайте про Хашашинов Have порозмовляємо. you ever heard of the Hashi-Ashin? No. Marquet said that they were his biggest enemy. His biggest enemy was the bogus doctor. Don't remind me. That guy was evil. He had wild, staring eyes like a dead fish. I'll never trust a doctor again. Я его один раз забанил у Руди, але клянется, что не бота узбек. Да ё-моё. У тебя фанат некий заявился, альбо что? Do you think the assassin was responsible for killing Marquet? I don't think so. He could have finished him off the first time. Besides, Marquet would have recognized him. He was pumped to the gills with sedatives. He wouldn't have recognized the 4 horsemen of the apocalypse unless they'd introduced themselves. Блин, ну гэта ўсё, конечно, Let's take цудоўна. another look at the manuscript. Ну, глядзіце, на манускрипце у нас ёсць гэтыя гем, а трыногі у нас няма. Гем у нас з сабою, трынога знаходзіцца ў музеі. Вось яна тут ёсць. Чалавек з мячом і бык. Ну, гэта ні халеры нам не кажа. I guess I'd better go back and talk to that weirdo. Which one, Rousseau or Sergeant Mu? Oh, were you referring to Andre? I'll let you work it out. Казав, треба було брати. Да ні, козел занадто ультимативний. До речі, можна було б показати її. Давайте просто так покажемо цей апарат для тиску. Hi. Бык у кишені не улезе. Так ми, у нас і лікар другий у кишені не улазив, але він з нами пішов. Так що нормально. Can you think of any use for this? That's a thing for measuring blood pressure, isn't it? What are you doing with that? I picked it up in the hospital. It could be useful. You ought to take it back. Don't you feel guilty? No. Can you think of any use? That's a thing for... What are you... I picked, You... Так, ну ўсё гэта астатняя лухта. Яна ўжо ўсё гэта бачыла і нічога новага у нас няма. Ладно, ідзем. I have to go. Okay. Good luck. Гульня реально не спяшаецца з анімацыямі ўсімі. Не, у гэтым штосьці ёсць. Ну, штосьці ёсць. Просто гэта вельмі скочачы досвед такі. У нас літаральна быў, атрымліваецца, Broken Age, і вось тут гульня, якая раптоўна тое ж самае, толькі шмат чаго просто павольней. Так, у шпіталь нам больше нельга. У музей было б добра. Давайте да паліцыі спачатку паразмаўляем. Потому что у нас трошки новой информации додалося. Excuse me. What do you want? Распавесці пра Have you ever heard of Хашашинов. the Hashashin, Sergeant? What was that? The cult of the assassins. What are you trying to say, Stobart? That the clown is a member of that cult. I see. And what proofs do you have? Proof? I arrived at my conclusion through logical deduction and Pseudo-intellectual people. Leave the investigation of crime to those who know best. The police. Добре, покликай also свого here. чела. Yes, he is. You wish to speak to him? Так, ласка. Yes, I do. One moment, monsieur. І гуня така, я не спішаюся. Stobart is here. Это вельмі моцний контраст, просто з того, що ці гульні одна за одною. what it was about? No, monsieur. Very well. What now, monsieur? Это что у меня есть? No. So long, Inspector. Ну все. Блин, я думал, что можно будет про Хашашинов з ним поразмовлять, а он такие, не, до свидос. Окей, ладно. Еще что я хотел сказать в этом полицейском участку. Все есть. Бывай постарунок. Давайте тады до музея. У нас, до речі, кафешка ўсё яшчэ як опцыя лакацыя. Чамусьці, я не ведаю. Калі у нас ужо, ў прынцыпе, ўсё зроблена там.
You have left it very late, monsieur. Late for what? NSA? I am closing the museum soon. You wouldn't like to get locked in. I can tell you. Not in this gallery. Why not? It is haunted, monsieur. You don't believe in ghosts. Тут привиди surely. у гэтай Oh, водяцца. yes, Мгм. I do. 7 years ago, a lad managed to hide in here. He'd made a bet with his friends, I suppose. When I found him in the morning, he was cold as ice and stiff as a bug. Well, what was the cause of death? They said it was a brain tumor. But on his face was a look of stark, desperate terror, such as I have never seen before. Scary. Угу. Окей. Давайте у яго тупые пытанні позадаємо. Can you give me any further information about the tripod? Триногу Certainly, monsieur. гэтая. It's infamous. That tripod, that belonged to John Dee. Такий Джон What's the Ді. importance of John Dee's tripod? Dee was the most famous escapologist of the 16th century. The Houdini of his time. Don't you mean alchemist? Escapologists use ropes, chains, and handcuffs, not tripods. But whatever he was, that is the tripod he used in his experiments. Добре, What що-небудь ще? kind of experiments did John Dee perform with his tripod? Oh, it's the usual. Didn't you study chemistry at school? Yeah, but we skipped over thaumatology. Ну, Can ну, I ну. take a closer look at the tripod? What? Get it out of the case? Ah, no! That tripod is protected by a sophisticated surveillance system. How sophisticated? A painfully loud alarm bell. Карацей, гэты трипод, ну, то бок, трыногу гэтую, абараняе вельмі моцная, вельмі тонкая сістэма гэтых самых сістэма абароны, ну, карацей, як яна, гэта. Сістэма для назірання, ну, карацей, пад трывогай яна. І вельмі моцны званочак пачынае званіць, калі адчыняюць кейс. Вось і ўся сістэма. Канец. Моцны званочак. How is the alarm bell triggered? By the slightest pressure on or movement of any part of the case wherein that tripod is situated. It strikes me that to call your alarm system sophisticated is, well, stretching the truth a little. It has never failed yet. The sophistication is in its simplicity. Вельмі тонкая сістэма і вельмі простая. Добра, зразумеў. Do you know anything about the Knights of the Temple? No, sir. Not a sausage. The sign on the tripod says it was found at a Templar preceptory. It does. Yeah, it doesn't mention John Dee at all. Most remiss. You don't know anything about the tripod, do you? No, I don't. I never had much of a start in life, you see. I owe what little education I gained to my uncle. He was an optician, but he also doubled as the village school teacher. He taught me the alphabet. Wait, 19 letters of it. The bottom row of the chart was too small even for him to read, so he left them out. Why don't you start over and enroll for adult education? You know, I never thought of that. Do you see? If I studied art and did all my homework, I could be a professor of history. At your age? Dream on. Чел такі, розказує про Джона Ді, нейкага ескапіста, ну, по типу, як вони називаються, карті фокусники, які збігають ось такое, як Гудіні. Ось. І він використовував, типу, гэтую триногу у своїх експериментах. Він такий, може, ти з алхіміком його пераблытаў? Він такий, може бути, я не ведаю, карацей. Покрыху мы задаем ему тупые пытанні, і ён вызначаецца, што ён насамрэч зусім не мае уяўлення, што за трынога, навошта яна, і з чым звязана гістарычна, і адукацыю ён не праходзіў, і яго тое, што ён невялічка ведае, гэта ад яго дзядзькі, які яму навучыў, ну, трошкі. Зусім трошкі. Ён навучыў яго алфавіту, але не ўсяму, 10-13 літар адтуль. І рэшту ён пакінуў, бо літаркі на дашцы былі занадта маленькія. Так разумею, што ён выкарыстоўваў дашку, ведаеце, для гэтых самых, для акуліста. Вось такім навучаў яго. Я не ведаю.
І там далі понеслося яшчэ. What can you tell me about the collection of coins? A rare example of silver coinage from the reign of Philippe le Bel. That little old lay buried for Я тобі не вірю, centuries нават і in a слову, ён field on расказвае the гістарычныя outskirts факты, of які, Paris. пра які не, Yeah, не мае unique. ніякага Nothing уяўлення. like them has been found anywhere else in Europe. Ведаеце, я, ну, тыпу, гэта, ну, цікаўлюся гісторыяй, так, ну, але я не той, каб там ачмурэць які спецыяліст, так, я далёка не чэл, які прям усё ведае. Але вось, это, ведаеце, на турыстычных маршрутах, ну, у вас бывае, ну, можа, бачылі, калі падарожнічалі, дзе і вы падарожнічалі групай, там, аўтобусам, то у вас ёсць, як жа ж яны называюць, ну, карацей, гід ваш турыстычны. Вось, яны час ад часу вам травяць банькі. І вось прыкалдас у тым, што большасць гэтых баек, ну, нават калі ў мяне на паверхню, альбо адразу вось пасля экскурсіі я іду і пачынаю правяраць, некаторыя вельмі падрабязныя, так, але частка, ведаеце, самыя цікавыя гіды гэта тыя, якія расказваюць гісторыі, якія нават некаторыя з іх і нават не існуюць нідзе абсалютна, акрамя у гэтага гіда. Вось. Ніякага, нават не той, каб што яны неправда, так, а тое, што яны нават і не існуюць нідзе па-за межамі гэтага гіда, гэта вось вельмі цікавыя моманты такія. То бок банька, па сутнасці, прыдуманая самімі гідамі, экскурсаводамі. Вось. Ёсць такое сустракаецца, я сустракаў такога, ну, я не ведаю, ну, трэць экскурсаводаў такая. Паўсюль, неважна, якая краіна, неважна дзе, неважна, на якой мове, дарэчы, ну, яны могуць на ангельскай вам такое расказваць. Ну, цікава. Я мог бы книжки писать с 13 литров. Ну, просто я не той алфавит ему. Тому я любила сама ходить. Ну, самому кайфово. Группой простей, тому что есть транспорт и продуманный план экскурсии. То бок за вас, по сутности, зрабілі ўсю справу. Вот. Я не кажу, что усе такие. Ну, есть реально тыя, хто рассказываюць прям факты гістарычныя, цікавыя. Вось, але, ну, я так разумею, што у такім асяроддзі, як у экскурсаводаў, важна не тое, што ты расказваеш, а тое, як цікава ты расказваеш, каб зарабляць грошы. Ну, падаецца так. What can you tell me about the collection of coins? A rare example of silver coinage. Ну, гэта тоже было. А чаму гэта ўсё яшчэ застаецца як варыянт? Yeah, Давайте тады... Do you know anything about medieval manuscripts? not me, monsieur. It is the. And they ask you to. They ask. Это... They assume I am an authority on the exhibit. Whereas you know next to nothing about history. Of course not. All I am saying, not like Monsieur Lobino. Ну, добра, гэта мы ўжо, падаецца, быў дыялог. У нас мы можам схавацца ў саркафаге. У папярэдні раз мы так хаваліся. Гэта проста было неактуальна тады зусім. Давайте... Ось захавацца. Таму што нам там прапанавалі атрымаць гейм-овер, таму на ўсялякі выпадак мы падрыхтуемся для атрымання гейм-овера. Don't even think you'll be suffering. Акенца, узгадаў. I always wondered how it felt to be a. Ён збіраецца закрываць музей. І мы ў саркафаге схаваемся. Акенца. Оп. Ідзем сюды. Так, цудоўна. Пакуль ён заняты акенцам, я паспею схавацца. Чакаем. It is closing time, Monsieur Lobino. Already, there just aren't enough hours in the day. More than enough for me. I can't wait to get home and put my feet up. Eh bien, see you tomorrow. Good night, Monsieur.
Опа, это двое. Я не могу вылезти зараз, не? Отрымать себе гейм-овер. Hey! Quit fooling around, you moron! Get your ass over here and bring that flashlight. И танки. Oh, Guido! What's the big idea, you dummy? Shine the light down here. The mummy! It's come alive! If that's a mommy, I'm glad I'm an orphan. Опа, гейм-овер. Как вы разумели, ну уже другий раз, те ж самые люди. Оп. Отправили нас на дно. Добре. Повторяем наши эксперименты. Треба будет заковаться где-нибудь там. Или мы из саркофага вылезем. Так, давайте туди. Чудовно. Сховалися, чекаємо. It is. Зараз промотаємо діалог. Там мумії прикинуться, а що мені зробити-то? До речі. Старая графіка. Hey, Guido! Look at this! Quit fooling around, you moron! Get your ass over here and bring that flashlight. Так, заховуємося. Тут. Єсть. Нема ніяких ідей, що ми будемо зараз робити, тому я от не уявляю. О, Oh, Guido! блін. What's the big idea, you dummy? Усё, я пайшоў у анімацыю, і гэта надоўга. Блін, і надоўга мяне забіваюць. Я кажу, гуня не спяшаецца. Так, добра, што захаваўся. Нос нашипіць. Ну, тут ёсць нейкі тотэм па выкарыстаць. Просто як толькі я паспрабаваў яго скарыстаць, адразу ўсё правал. Опа. What the? Who's there? Let's get out of here! Оп. Ау. Гэта не зусім тое, што мы збіраліся зрабіць. Опа, хто гэта? Нехта скраў. А як мы And when I паліцыі woke up, патлумачылі I was гэта? at the police station. Ага, вось Luckily, I паліцыю managed забралі. to persuade Rosso I was innocent. Poor George. What a mess. I bungled the whole thing. I don't think so. You made a pretty good job of distracting those two crooks. Yeah, but the killer got away with the tripod. No, he didn't. He's not the only one who can dress up in costume. You mean А, гэта яна была? it was you who stole the tripod? Oh, hell, Nico. I could have been shot. Those dogs are more likely to shoot their own feet. I just wish you'd told me your plans. We're supposed to be in this together. And how come you dressed up like a pantomime cat? Don't suck, Jersey, please. Oh, rats. And don't call me Georgie. Oh, I really thought you'd be pleased. After all, we've got the tripod. Aren't you Ja, она ж не going to такая try простая, да? putting the gem on the tripod?
I guess so. Мне подается, что она нас кидане потом под конец. Или она такое не расповела, что она Nothing может, happened. блин, пролезть в The музей. gem fits perfectly, but what does that prove? Мне падаецца, гэта патрэбна аднесці у Maybe the Ну, tripod туды has to be карцей. in a certain location. There's nothing on the manuscript to indicate where, though, is there? Oh, by the way, I had a visit from André Lobineau. Oh, yeah. I hope you didn't mind me giving him your address. Not at all. It was lovely to see him again. He was over the moon when I showed him the manuscript. It's not often he gets that excited. He made a sketch of the Knight's Christ to take back to the museum. I believe he's identified the family who bears that crest. I sure hope so. Я могу совместить? Do you want to look after the... No, Так, да, добре, What do you think подойдем. the purpose of this tripod is? on the manuscript, the gem is shown Мгм. І mounted там on top of намалявано it. яшчэ на So, we манускрипце. risked a criminal charge to steal a display stand? Don't ask me. Maybe it's intended to hold the gem in a specific position. На манускрипте у нас зноў Let's жа. take an... Давайте яшчэ раз глядзім. На манускрипте у нас ёсць бык, чалавек з мячом, святло свеціць на вось гэту трыногу і драгацэнны камень. That's the tripod we... Хм. There's a guy with a sword and a bull. Between them is a... I have to go. Oh, Time and tide... okay. Добра. Паспрабуем у Монте вось эту на плошчу туды. Мне падаецца, гэта вось тая царква не прывязана, правильно? Я думаю, Монтфасьон. Опа. Тут клоун з дзецьмі. Турысты. I Вітанечка. had no desire to talk to the crowd. There was a small crowd of 5 sightseers. It's a weird thing, but you can take the most intelligent people in the world, put them in their vacation duds, and hey presto, they look like morons. Why is that? Hey, you with the balls. We? Яшчэ адзін клоун. How did you learn to be a juggler? Juggler? What is this juggler? It's you. You juggle, that makes you a juggler. Oh, I am a jongleur. A jongler? What's that? Mon Dieu. A jongleur is an artist, a master of the contragravity aerobatic mysteries. In centuries past, Выключна непаразуменне, моўнае непаразуменне, жарт. the jongleurs, witty, erudite men to whom the monarchs turned in their hours of need. Wait a minute, wait. Let me get this straight. Our enemies are at the borders, plague ravages the land, and the peasants are revolting. Thank God we've got Chuckles the Jongler to throw his balls around. I don't think so. Карацей, там жарт выключна такі. О, ты джаглер. Ну, па тыпу джанглер гэта жонглёр. Ось, а жонглёр гэта французскае слово. Ось. О, ты джаглер. Яны такія, джаглер? Хто такі джаглер? Я такі, ну ты джагліш, таму ты джаглер. Ну, я зараз спецыяльна адаптую, як бы, жарт. Ось. Ён такі, я не, я жонглёр. Я жонглірую, і таму я жонглёр. Вось, і расказвае потым пра тое, якія незамянімыя яны ў сусвеце былі жонглёры гэтыя. Калі каралі звярталіся да іх з дапамогай. I've got a medieval tripod. Глядзі, якая And мне my трынога. Uncle Claude has hemorrhoids. See that? That juggling doesn't look so difficult. Oh, it does not. Does it not? Perhaps you feel you could do better. No? I'll give it a try. Be my guest. Давай, I пожонглірую. had no idea what I was doing. But this guy was obviously an idiot, so how difficult could it be? Оп. A lot more difficult than I thought. That's how difficult.
Still, it was my big chance to be derided by complete strangers. Not so easy after all, is it? No, I guess not. А что, коли ты играм This скористаешься? gadget is a sewer key. I do not want it. Thank you. Well, I'm not selling it, I just wanted your opinion. It is hardly my area of expertise. Блін, а як мені Catch- каналізацію Alright, what? адчиніць? Поход. Зараз яны з'явіліся, і зараз у мяне ёсць падазрэнне, што можа нейкім чынам. Оп. Поліцейскі? Hey, Не, не дасць нам. Я спрабаваў. sorry. Use. Добра, ідзем у царкву. Спрабуем нешта зрабіць там. Зноў актываваліся ўсе кропкі тут. Ну, я нават не ведаю. Не ведаю, сюды паставіць. Малаверагодна. Ну, в першую чаргу яе патрэбна трыногу паставіць кудысьці, а потым ужо вырашаць, правильно? Давайте падказчыку возьмем. Монтфасьон і вось. Трэба зразумець, куды яго скарыстаць. Лабіно сказаў мне, дзе знаходзіцца Монтфасьон, я павінен яго дагледзець. Я ўжо глядаў яго. Падказка. На плазе патрэбна менш людзей. Ну, то бок, па сутнасці нешта зрабіць, каб мы былі, ну, перацягнулі ўвагу. Ну, клоуна пракінуць тады. БК возьмем. Мне падаецца, нам патрэбную каналізацыю. Я ўжо на Монтфасьон быў, і каналізацыя моя першая здагадка. Трэба неяк выгнаць людзей з плазы толькі. А для гэтага у мяне ёсць. На. Hi again. Oui, Does this grease paint mean anything? it looks like one of mine, or at least another jongleur. Or a clown? Naturellement, a clown. Hardly a breakthrough. Так. Адцягнуць увагу тут людзей, так? Мне патрэбна нешта зрабіць гэткае. Магу яе на сябе выкарыстаць, не? Давайте паразмаўляем з ім, паспрабую перадаць яму ўсё. Hi again. Є новае месца, чалавек, з якім можна паразмаўляць, таму я паразмаўляю. Нос. Look, a clown. No, if so, you would be a much better jongleur. For a moment, an idea capered around near the spotlight of my attention, but fell down the pothole of abstraction before I could focus on it. Look, Well, you say, whoop-de-doo. look, Well, you say, Блін, нічого нового. does this... a red nose? You are sure you are... Well, I was distracted by the idea again. Caper, caper, caper. Plummet. Nope. Gone again. Прикинуться клоуном. What do you know about the Knights Temple? Le Templier? Ah, the last Grand Master, Jacques Dumoulin, was burned on an island in the Seine in 1314. Wow. You're pretty well educated for a juggler. No, monsieur. I read it on that board over there. Does this grease... I read no... Well, Блін. I was caper... Ой, я нават не ведаю, блін, що б йому Have you такого. seen the... No. Добре. It didn't Потисни мне seem руку. right to fry somebody's palm when they make their living with their hands. Ладно. Does this matchbook... You No, I don't... in that case, Does this... you would... No. You see... No. Well, not as a habit. This was a special case. Я дыялог наконт карткі гэтай пропуска электрыка.
Мы ему кажам такія, ты ведаеш нешта пра вось гэту картку? І ён такі, ты працуеш у лабараторыі? Мы такія, не, мы в лабараторыі не гэта самае, не працуем. Ён такі, добра, тады ты крадзеш лабараторныя пропускі. Мы такія, не, ну, у сэнсе, не як хобі. Гэта было ўвогуле выпадкова, гэта не наўмысна. Feast your eyes on this. Incroyable! Is it real? I think so. Some people believe that great gems always have curses upon them. Oh, that's garbage. Although, now that I think about it, both of the people who had this before me disappeared in mysterious circumstances. And the guy who was supposed to get this was shot and then murdered in his hospital bed. Do you want it? No, thank you. Паказваем яму драгацэнны камень здаравенны гэты. Ён такі, о, які прыгожы. Я заўсёды чуў, што у прыгожы, ну, па тыпу вялікіх драгацэнных камянёў на іх заўсёды ляжыць праклён. Мы такія, ну, гэта фігня поўная. А потом такія, магчыма і не, потому што два чалавекі, якія валодалі гэтым камянём дагэтуль, яны неяк дзіўна зніклі, а апошняга, якому павінен быў дастацца гэты камень, яго забілі у гэтым самым, у шпіталі. Ну вось, і потом такое маўчанне, і ён такі клоуну, не жадаеш яго забраць сабе? Клоун такі, не, дзякуй. Have I shown you this? Oui. Does this Well, Forget it. Forget. What do you think of this? it is a medical. We. Блін. Does this... well, I was capable... Catch you later. Au revoir. Ці ми можемо маскировку клоуна подрихтувати собі? Ні. Не можемо. Поліцейський, ти поможеш? Hello again, officer. Hello again, monsieur. What do you think of the juggler? Ah, he is excellent, most watchable. But he's blocking the thoroughfare and obstructing traffic. So, he is amusing. The traffic isn't. If he wants to block it, who am I to say no? You're a cop. Ah, oui. So I am. Ah, well. Максимально такий розслаблений коп. So, you're not gonna do anything about this guy? Не будеш його проганяти, ні? No. He probably doesn't even have a license. Ah, a license. This I had not considered. So, what are you gonna do? The instant I return to the station, I shall check. Return to the station? Why not just ask him? And spoil his concentration? What kind of a barbarian do you take me for? На DaVinci Original Sin 2 відправляється ще 500, дякую велике. Ah, you are a clown. Do I look like a clown? No, although you juggle like one. Now, if I'd known you were a clown, it would have been amusing. And not a humiliation for you. What do you mean? Whoever heard of a plainclothes clown? He had a point. So, you're saying that if I juggle badly with a red nose, I'd be the king of comedy. But if I juggle badly without it... You look like a pathetic loon. Oui, monsieur, you had it. Будемо сьогодні рулетку крутити? Так, будемо. Літерально зараз. Нам потрібна маскировка клоуна. І тоді я не ведаю, що далі буде. Поліцейському подобаються клоуни. Все, моя думка на этом скончується. Давайте зараз покрутимо рулетку. Рихтую зараз. На DaVinci Original Sin 2 отправляється яшчэ 1000 і яшчэ 1000 у выніку 2 і на Broken Age яшчэ 2000. Зараз яны ўсе ў радочак будуць выкидывацца, яны яшчэ ўсе не паспелі пролетець. Як толькі сказаў пра рулетку, полетела. Добра. Так, я рыхтую яшчэ пакуль.
Давайте я вам сцену переключу. Ну, ось наша рулеточка. Забираю наше голосование. Так, есть. Я літерально поглядував уже на годинник, треба було би покрутити там ось зараз. Так, есть, додаємо спис. Пум-пум-пум-пум-пум. Что у нас? Треба выкинуть капы. Ось один у нас отправляется. Я прибрал Дайс и Йокомас, тому что, на жаль, уже пройшло больше, уже 9 месяцев прошло з паловой, а ён ведае про то, что его Дайса и он ими не скористался, тому, ну, раз такая справа, то ладно. У нас есть яшчэ висіць анекдот, які, ну, як бы просто висіць, які я не думаю, что буду проводить у любым выпадку. Ось, тому что усе перед Divinity Original Sin 2 выкидываем. Ага, зразумеў, то добра. Так. Что у нас? Rimworld Cup мод. Вот. И подается все, так? Так, подается. Ну, добренько. Перемешиваем нашу рулеточку. Поехали. Гэта мы будем гуляць у чацвер. Я пакуль пакіну рулетку, ну, гульні у рулетку на чацвер. У нас перамагае The Forest. О, зараз она, хоп, спынілася. Перамагае The Forest. Мы ўжо даволі нагулялі ў яе. Ну, нармальны такі кавалак. Можа, стрымаў 4 было, 5. Даволі файныя... Даволі файная гульня, хоррор. Просто мне трошки... Я уже казаў мою праблему з хоррорамі. Я просто ў пэўным такі, нешта не хочется сёння мне яе запускаць. Вось. Даволі файненько. Мы даследуем таямніцу выспы. Будем далей лезці па пячорах, знаёміцца з засяроддзем. Чым далей мы на гэтым выспе знаходзімся, тым больш дзіўных пачвар мы сустракаем. Вось. Далей нешта яшчэ ёсць пытаннечкі. Вычварэнства з коцкамі. Ну, гульня трошки ляснутая ў некаторым сэнсе. Давайте я адзначу яе як пераможцу. Што з Half-Life'ом? З Half-Life'ом пакуль я не рыхтаваў. То бок, ну, я сказаў, што як толькі у меня будуць хоць якія навіны па падрыхтоўцы, я падзялюся. У мяне нешта падвісла. Так, я спадзяюся, зараз комп не перезагрузіцца, не? Блин, гэта гульня раптоўна выйшла. Нешта мне не запускае. Ну, Windows. Windows, што ты робіш? Можна, калі ласка, мне... Вось. Windows сабе вельмі дзіўна павозіць, пачакайце-ка. Ну, я сёння... Мышка завісла. Я спадзяюся, у мяне стрым не абарваўся, таму што комп нешта прям... Я чую толькі гульню, а вінда павісла. Дзякую вялікі. Давайте пакуль не абарвалася ўсё. О, адвісла. Windows. О, ўсё жыло на месцы. Усё, цудоўна. Дык вось, па Half-Life падрыхтоўкі, на жаль, проста не да таго было. Я літаральна проста не было часу нават і блізка пачаць яе падрыхтоўку. Таму я буду займацца гэтым, хутчэй за ўсё, сёння-заўтра. Вось, буду глядзець, ну, то бок, у мне хаця бы выходна ёсць. Вось, у выходныя буду разбірацца, што ў нас як, што там ёсць за рэжымы і даследаванне велічкае рабіць. Таму, на жаль, так, абсалютна 0 падрыхтоўкі было зроблена за тыдзень, абсалютна прям не пачынаў. Я памятаю пра гэта кожны дзень. Гэта трэба зрабіць, і я абсалютна даю сабе адказнасць за гэта, проста, што не знаходзіў часу абсалютна. Так, давайте-ка дадаю у нас The Forest. Дзе ён? The Forest. The Forest дадаў. Колькі на ёй было? 22 000. І ставім дату перамогі трошки раней, там 10-15 хвілін назад. Так, ёсць. Вось так прыкладна. Няхай будзе. Цудоўна. Так, ёсць, усё.
The Forest у нас ёсць, ён азначаны. Зараз я вам спіс яшчэ абнаўлю. Ёсць. Гэта таму, што твой комп жадаў Divinity Original Sin 2. Ну, вось мне праклён за гэта. Так, усё на месцы. Зараз я вам гульню яшчэ вярну. Оп. Якая гульня? Nidus 2, няма часу на падрыхтоўку. Не, ну, з кампамі такая штука. У кампаў дзве рэчы. Як бы, калі б гэта было пытанне толькі гульні запусціць яе захопу, ніякай праблемы. У каапах ёсць пытанне, асабіста калі гэта гульня як бы, скажем так, без, ну, не онлайн па задумцы сваёй, то гэта падымае яшчэ пытанне. Працуюць ли зараз сервера? Калі працуюць, то не будзе ли праблем, ну, для іх падлучыцца? І, ну, калі сервера ўжо існуюць, ўсё яшчэ існуюць, то гэта не праблема, не такая вялікая праблема. Просто ва ўсіх, у каго ёсць гульня, можна паспытаць, хто зацікаўлены ў такім каапе. Вось. То бок, па сутнасці, тэхнічная частка серверам. У рознай гульні будзе розная свая сітуацыя. Чым больш старая гульня, тым больш верагодна, што гэта будзе нейкая праблема свая, як, напрыклад, з Unreal Tournament. Вось. Сервера ўсё яшчэ ёсць, але, напрыклад, іх патрэбна самастойна падымаць. Калі жадаеце свой выдзелены сервер, то вам патрэбна яго самастойна падняць. Калі вы жадаеце яго самастойна падняць, у вас павінны быць падыходзячы інтэрнэт-правайдер нават. Альбо мець свой асабісты мадэм. Ну, па тыпу не ўсе правайдеры дазваляюць, там є свае абмежаванні, альбо патрэбна свой мадэм мець, які мае свае налады. Ну, карацей, вось такое. І з Unreal Tournament гэта заняло пэўны час. Вось, пасля гэтага, нават калі тэхнічная частка вырашана, трэба збіраць людзей яшчэ. Вось, ну, дарэчы, кліч трэба было пусціць. Проста зараз праблема ў гэтым, калі з Unreal Tournament мне ўсё было зразумела, то з Unreal Tournament, з Half-Life я пакуль не ведаю, які рэжым мы будзем гуляць. Таму я не ведаю нават, як падаваць гэтую ідэю астатнім. Ну, шукаць жадаючых, таму што я не ведаю, я такі, о, а не жадаеце ў камп у Half-Life пагуляць? А што я потым, што я спрабую людзям прапанаваць? Я не ведаю гэтага. І з-за таго, што я не ведаю, мне патрэбна паглядзець спачатку тэхнічную частку. Калі я з ёй разбяруся, я пагляджу, колькі людзей я змагу на яе набраць. Альбо які варыянт у мяне ёсць. Вось, прыкладна такі расклад. Вось, і вось якраз такі гэтую тэхнічную частку я і не адолеў паглядзець. Прадметы-то. Мы з ім усё размаўлялі, мы ўсё ім прапанавалі. Усё яшчэ на месцы. Блин, а што мы яму... Ну, давайте па парадку. Гэта ўжо ўсё было, але я большасць прамотаю проста. What do you make of this? Delightful. Would then Would you like? I stopped my elect. Гэта мы ўжо ведалі. Have you? I believe. Oh, is that? Гэта ўжо ўсё было, проста час часу гульня абнаўляе нам спіс таго, што з чым можам узаемадзейнічаць. Look at this. No, it's what kind of? so. Гэта ўжо было. Take a look. Было. I've shown you. What do you think? Don't you want to know why I'm carrying? No, that would be dangerously similar to making inquiries. I might get a reputation for taking my job seriously. Мы такія, ну, гэтыя, праверяць ціск, які апарат. Мы такія, паглядзіце, у мяне што ў мяне ёсць. У мяне ёсць апарат для праверкі ціска. Ён такі, так, я ведаю, што гэта такое. Ось, не ждайце спытаць у мяне, чаму я сабой яго нашу. Ён такі, о, не. Гэта, як гэта, making inquiries. Гэта па тыпу, гэта, калі я пачну такія пытанні задаваць, гэта занадта блізка становіцца да пункту па тыпу рабіць, ну, не тэорыя, а ведаць, як па тыпу... Блин, я нават не ведаю, якое ўдалае слово такое скарыстаць, але па сутнасці быццам бы я пачынаю задаваць пытанні, так, як паліцэйскі. Вось. А гэта я магу такім чынам атрымаць сабе рэпутацыю чалавека, які любіць, ну, па тыпу, вельмі сканцэнтраваны на сваю працу. Ну, ён тут максімальна, увесь свой час максімальна пазбягае працы паліцэйскага. What do you know about medieval ironmongery? Have a look at this little baby. A tripod. What is it for? You mean you don't know? No, monsieur. Nor do you, I think.
Добре. I'll see you around. Мені потрібен костюм клоуна. Подається. Кафе. Давайте до кафе. У мене просто таке відчування, ну, кафе, яно якби локація, яка усе ще не зачинена. Там, де відбулося забойство. Ось воно вот заколотили в угле кафе. Может быть, я костюм клоуна пропустил тут есть. Там Марио. Поглядите, там Марио. Некий чегеваровский Марио, не ведаю. Дивный. Луиджи. Не-не-не, это не Марио, это Луиджи. Давайте, блин, я не ведаю, давайте, мне подается, 10 повинен быть костюм клоуна. Який ми пропустили. Потому что способности мне зараз повний костюм потрібен. Нехто приготувався до суду, що? Ні, нічого не ведаю. The door led to the apartment of the blustering old concierge. Hmm. Вітаю, Hello консьерж. again. Yes, Inspector. Хм. Ну я навіть не ведаю. Давайте по Take a порядку. look at. You showed me. Did I? Oh, just like mine. Except Did I show? we. Це все Do you було. recognize? Yes, I do. Shake my hand. You're joking, aren't you? Nothing personal, but you've been mucking about down this sewer. Блін. Не ждав перетискати руки. Wouldn't you like to shake my hand? А, ось тут лижечку можеш одразу крастати. Регана. Do you recognize this? Заявилися man's сябри у чаті. I can't say I do, monsieur. Does the name Merlin or Gruber Electronics mean anything to you? No, monsieur. Does this gem mean anything to you? Aha. Is it real? It must be worth a small fortune. A very large fortune, I'd say. Do you know anything about it? No, monsieur. Тобі то не показує Реганом? А попереднього чела, якого ти забанила, тобі показувало. Просто вони усі підсвічені моніторований підозрюваний користач. Угу. Вельми підозрюваний. Ну там танні глядачі ось гэта. What does this powder mean to you? Nothing, monsieur. Does this medical apparatus? Of course. Блін. Does this rare? No, monsieur. I have to be going. Good luck, Inspector. Ні халери тут нема. The fountain had probably been a trap. The door was locked. It looked like some kind of antiquated invalid. Літерально нема ні халери. Ну, мобільний Twitch вельми дивно працює для модератора. Магчыма. Тому що, ну, я бачу повідомлення 2 навіть чоловік заслав. The toolbox didn't contain. There was nothing inside the tent.
It was a tent. Давайте потелефонуем, я не ведаю, куды-небудь. Ніколь можна потелефонувати. Одрік, не пам'ятаю, хто ви такі. Остатні не варіанти. No point in phoning that guy. Давайте Ніколь потелефонуємо, не Who ведаю. is this? It's George. I found the site of Montfaucon. Yeah? Is there any sign of the KT? For the Templars? Nah, just an idiot juggler. How can anyone perform totally useless tricks with such a degree of smugness? God, I hate jugglers. There must be something special at the site, George. It was obviously important to them. Ну, я навіть не ведаю. Давайте в музей сходим. Просто мне падаецца там каля царквы на Монфасьон. Мы ўжо ўсё зрабілі. Нам Твіч вельмі дзіўна працуе для мадэратара. Нават у іх новым мод-рэжыме нікога не бачна, але ў аплікацыі я нават тэкставымі камандамі карыстацца не магу. Люхта нейкая. Усё не адпускай мяне. Я вось не ведаю просто. Мне як бы не дапамагае тое, што сказалі разабрацца з толпою па сутнасці. Давайте подказку возьмем, мне трошки ідэі падскончыліся. Ну, гэта, блин, мне дае падказку, на якую я і так і думаў. Мне патрэбна нешта з жанглёрам зрабіць, карацей. Мне ўсё яшчэ скралі ў музеі? Так, дрэнна абкралі. Непрафесійна. Жанглёр, слухай. Мы просто зусім паразмаўлялі з жанглёрам. The juggler was good. Why he couldn't put that kind of application into... Maybe he just liked dressing up like a... Это ўсё было... Я нават не ведаю. Ну, гэта размова у нас уже была. Усе размовы мы спрабавалі. Hi again. Oui? What is it this time? Look, a red nose. Oh, you say, and whoop-de-doo. Блин. Я без ідэй. Падказку наступную чакаць яшчэ некалькі хвілін. Hi again. Oui? What is it this time? I'd like to have another try at juggling, please. You have gone on a crash course, perhaps? No, I just had an insight into presentation. Huh? Allow me to demonstrate. The balls, please. If you insist on completing your humiliation, monsieur. А, то бок зараз мы апранем. Okay, now for my secret Зразумеў, weapon. то бок зараз яно спрацавала. Не, я не зусім так. Вось, зараз мы клоун. The juggler was speechless with rage. You could have mistaken him for a mime. And without a word, he collected his balls and left in a fury. Угу. Hey, you forgot one of your balls. Hey! But he didn't hear. Better still, deprived of his entertainment, the gendarme decided maybe he ought to do some policing for a change. Даволі тупавата, таму што я спрабаваў гэта зрабіць. Я зразумеў, што мне патрэбна быць жанглёрам-клоунам. Але я просто не туды націснуў, скажем так. О, блин, я не тое I націснуў. couldn't open... Зараз дакладна не тое націснуў. Вось, зараз можам пралезці. Цудоўна. Усё, лезем у каналізацыю, наша улюбёная.
Зраніця буває устанеш і такий, добре був каналізацію полізти, а? Оп. Не холеровые крутые канализации. If I wanted to get deeper into these catacombs, I was going to have to get onto that path. If the near edge hadn't crumbled away, I could have jumped it easily. Now, I wasn't so sure. Ну, короче, мне придется лодку отпустить, как туда отправиться, либо нечто придумать, как пересечь эту локацию. Давайте оглядать все навокал. On the boat was a winching machine. There was a handle in the boat that fed out chain with a hook on the end. On the boat was a winching machine. Добре, гэта кудысьці патрэбна скарыстаць. Дайте-ка момент. Угу. Можна каменных панелей у гэтых прычапіць? The wall had flaked, and anything once written on it had long since gone. There were 3 arches, each with an inscription. Нам патрэбна тая, на якой мужик з мячом. The inscription was hard to read, but I made out Templier and something about innocence. There were 3 arches. Close up, I could see a faded inscription. My medieval French isn't much, but the few words I understood seemed to say, this is where the gallows used to stand. Maybe. А я магу ось реально прычапіць дык рука. Ось, узялі? І да цэнтральнай. Не? Не. Я не верю. 3 нога. Не? Ладно. Nothing hollow there. О! Можна погрукать. Hey, Это я that's пустая. hollow. It was time for some brutal destruction. Вось гэтага я не чакаў. I'd Что это? poked a hole in an historical site. If any archaeologists came by, they'd lynch me for this. Close up, I could see the plaster was thinner where I'd broken through, and behind it were some cogs and a lever. Угу. Here goes. Давай, тягни. Hey, cool. Inside the hole, I could see one. Яно пачало рухацца, але захрасла. Так, давайте-ка. Гэта звязываем з механізмам і зараз як пацягнем. Ну, бачце, які геній. Оп, крутим. Воу. Це, до речі, у головному меню то ж саме. Boy, had I ever made a mess of that door. Ой, не то я натиснув. Цікаво, як воно виглядає у оригіналі. Ну, в оригіналі воно світліє, ну тут змрочне. Така прям нормально відрізнюється. In the beginning was the end. Угу. An end wrought by our enemies began our darkness. In the end will be a Знайомі твари. beginning. Знаємо вижити, по-моєму, я бачу десь. An end
Гэта, по-моему, десь було. Чому він такий голосний? Мені прям глушуть. Report. The military establishments are in flux. The end of the Cold War has left them with no clear goal and as obvious targets for budgetary cuts. We have successfully promoted a sense of betrayal in the upper echelons. They feel that the politicians have cast them adrift. The pattern is emerging. Our time is now. Good. Mademoiselle? Governments are giving the corporations more respect than their own citizens. A groundswell of dissatisfaction and dissidence is growing. The corporations are becoming too large and complex for their own executives to control them. A blind belief in market forces is accelerating this trend the world over. The pattern is emerging. Our time is now. Розмовляють як The культисти. global population's belief in those that govern it has never been lower. We have inculcated a sense of immediacy and action over forethought and planning in all the major governments. They are acting on hasty decisions that cannot be completed or revoked without appearing foolish. The pattern is emerging. Our time is now. Відбити. Excellent. The time Росіяни old планують governments прокинуть dinosaurs керівництво, устаревують тіньовою керівництво. Кстати, ось таке планують. Our Ну, machination я думаю так. millennium is almost upon us, and everything Новий is in порядок вони place for спробують the устроювати. rise of our new order. Almost. Professor, where is the broken sword? As we discussed last time, with the loss of the manuscript, our search is as a corollary hindered. And as discussed last time, you have been furnished with a dramatically increased budget. What have you been doing with our money, Professor? We are working on the principle that the Templars, that is to say, our predecessors, hold on, these are the Templars? Must have left a trail when they were hiding the clues to the Sword of Baphomet's location. I have a Меч small army Бахомета, of historians and archaeologists ferreting out that trail. I trust these historians and archaeologists are more trustworthy than your friend Pigram. Угу, Піграм was я ще не loyal. їх. He tried to protect the Lokman gem when the Hashashin came near. And failed. And don't call that Syrian maniac the Hashashin. He's an assassin. Plain and simple. That's not what he believes. He actually thinks. Silence! Do I have to remind you that we have a sacred duty? A trust? When Philippe attempted to destroy the Order, we lost the sword and our power with it. Now we have the opportunity to reforge it. But time is short. We need results, not petty bickering, not excuses. Now, Professor Baphomet. Yes, of course. My apologies. We will find Baphomet and the sword, manuscript or no. We have already found another element actually within Paris. Excellent. What is it? Well, Що за елемент? we're not exactly sure at present. Ha! But I have my best people working on it. You would do well not to criticize others, Eklund. At least I have not murdered one of our own. Of course. That guy was the bogus doctor in the hospital. Marquet was А, так ладно, a ось я його бачу. liability. Eklund dealt with him on my orders. I beg your pardon, Grandmaster. I did not mean to. Have you any good news for us, Professor? Блін, We паузу already поставити know вам ще three потлумачить. of the elements. We know that Klausner had obtained the lens before he vanished. Where was he? Syria. We know that he arrived, but after that, nothing.
The assassin. I fear so. It's a shame. Klasner was a good operative. Карацей, там сабраліся ў нас тампліеры ва ўсё. Не магу There яшчэ was на a іх подаць. crack in the through it. Не магу паназіраць. This will Блін. be our last meeting in person until І we зноў я на паузу не locate магу the паставіць sword нічого. of Baphomet. I hope that I don't need to emphasize the importance of finding it. Without it, our endeavors come to nothing. With the sword reforged, we will have the power to sweep the stage of all opposition. The new millennium will belong to us. The next time that we meet, it will be to become the princess of this world. Ляснутыя. Сектанты клятыя. І на лодцы ў адной уплылі. Прыкіньце, вось ўсё кіраванне ценевога гэтага самага кіраўніцтва просто тоне ў адной лодцы. Гэта самым. Карацей, перад намі былі тампліеры. Тампліераў пазнаў я 2 дакладна, а вось трэцяй, мне падаецца, я бачыў. Там справа знізу такі плотнікі са светлымі валасамі, ну, седы, карацей, быў. Адзін з іх быў у гатэлі, другой быў якраз такі лекарам, які прыкідваўся лекарам, вось жа кляты, бо уявіць сабе, за лекарам прыкідвацца, як нізка можна ўпасць. Вось, прыкідваўся лекарам і забіў пацыента. Ён, адзін з тампліераў, і ён забіў вось гэта Маркея, да якога мы прыходзілі ў шпіталь, ён таксама адзін з тампліераў. Па сутнасці, вось гэтаму чэлу, які выглядае як галоўны злодзей усёй гульні, ён якраз таки з'яўляецца галоўным майстрам, грандмайстрам, і ён спрабуе якраз таки яму нам сказаў Марке перадаць гэты драгацэнны камень. Вось такая прыкладна справа. Ну і пры гэтым яны самі ведаюць пра хашашына гэтага чэла, і ў іх ёсць адзін агент у Сірыі, які знік і нешта не з'яўляецца, невядома чаму, нешта здарылася. Давайте пойдем уніз, раз яны адплылі, мы там можам пашукаць што-небудзь. Дзіўна, як яны ў такой пячоры не пачулі, як тут цэлую сцяну раздзяўбаў. Там на коле написано non omnis. There was a large circle Ладно. marked out on the floor with a stump in the middle. Around the circle, I could see words inlaid into the stone. On the circle's circumference were the Templar seal and 2 Latin phrases. Non omnis moriar and clarior e tenebris. I shall not die completely. The brighter from the darkness. Я не памру зусім, буду быць святлей з цемры. The water seemed to belong to an underground river or something. It was way too deep to belong to the catacombs. Што распрацоўшчыкам такога рыцары зрабілі? У Assassin's Creed злачынцы тут таксама. Не, ну, у пэўны момант, по-мойму, я не памятаю, які... Ведаеце, карацей, ёсць такое у поп-культуры, я не ведаю, гэта пісаць, карацей, з'яўляюцца нейкія вобразы чагосьці папулярнага, ведаеце, і нейкія канфлікты, яны становяцца проста як папулярная тэма. Вось. Напрыклад, тампліеры, масоны, там, скрытая ну, па тыпу тэма, якая нават праблема, калі гэта ў пэўны момант была проста як добрая ідэя для кіно, то зараз гэта ўжо хутчэй на цябе як пра вар'ята, ну, як на вар'ята будуць глядзець, калі ты пачне казаць пра ценевое правительство, вось гэта ўсё па тыпу скрыты ўрад, там планетная секта нейкая такая. Калі ты пра такое пачынаеш гаварыць, ты ўжо хутчэй як вар'ята гучыш, але 30 гадоў назад гэта была проста прыкладачная байка. Ось.
Яна даволі ўмацавалася, яна засталася, і проста на гэтую тэму тампліеры вельмі файна трапляюць пад такую секту, скажам так, ёсць і у іх ёсць гістарычны падмурак, і ты можаш пераплятаць іх гісторыю шмат з чым. І ў выніку, калі ласка, мы маем міф пра вось ценевы ўранд тампліераў. Вось мы тут. І ў выніку Assassin's Creed проста выкарыстаў гэтую тэму. Тут таксама яна выкарыстоўваецца, яна не толькі ў распрацоўшчыкаў, яна, лёгка і ў кнігах трапляла, і ў кіно, не памятаю, праўда, у якіх дакладна. Але вы калі паглядзіце там на кіно там 80-х, 90-х, я ўпэўнены, вы такое сустрэнеце значна больш. Зараз такога сустракаецца значна менш, таму што гэта ўжо хутчэй тэма для вар'ятаў, таму што хтосьці ў гэта сур'ёзна пачаў да гэтага ставіцца, занадта сур'ёзна. Вось. Рэптылоіды, так. Рэптылоіды таксама, рэптылоіды яшчэ 70-х, 80-х, напрыклад, вось такое. Ну, гэта было V, по-мойму, так называўся фільм, нешта такое. Ну, карацей, такая тэма, тыпу, пра іншапланетную расу, якая кіруе намі. Вось, і вы зараз, як бы, не вельмі складана зарабіць фільм, які здзівіць людзей, калі он будзе на такую тэматыку, альбо гульню. Таму што тэма ўжо заезджаная, вось і ўсё, таму як бы проста забілі на яе, пераключыліся на іншыя тэмы, вось і ўсё. І кола пройдзе праз некаторы час, зноў згадаюць пра іх, таму што ўсе забудуцца, і потым зноў можна будзе трошкі нерваваць людзей вось гэтымі тэорыямі змовы, вось такімі. Ось, зараз толькі ў асноўным гэта ў жартаўлівым сэнсе можна сустракаць. Сур'ёзна ўжо плюс-мінус ніхто не ставіцца. Ну, як сур'ёзнае. Просто калі вы гэта выкарыстаеце як гэта самае, як сюжэтны ход, гэта будзе такое, ну, слабенька. Напэўна, зараз аўдыторыя будзе такая, хто тампліеры, а хто гэта? Не, я думаю, тампліеры яшчэ не заезджаная тэма. Ну, наадварот, яна па тыпу тампліеры заезджаная тэма, пра іх яшчэ не забыліся. Вось, дастаткова. Таму што я кажу, ну, як бы ёсць праслойка. Патрэбна яшчэ 10 гадоў 15-20, каб пра іх забылі, і потым можна іх перавыкарыстоўваць зноў. Зараз яшчэ трошкі рана. Нікуды не падзеліся Assassin's Creed. Пакуль у гульнявой індустрыі, пакуль не падзеліся нікуды Assassin's Creed, гэтая тэма не памрэ. І нават потым будуць доўга памятаць пра яе. Assassin's Creed занадта моцны пласт гісторыі гульнявой індустрыі. Гульнявая індустрыя даволі маладая. Ну, яна вельмі маладая ў параўнанні з шматлікімі індустрыямі іншымі, тым жа кінематографам і астатнім. Кінематограф так-то нядаўняя, скажем так, індустрыя адносна. Яна таксама не вельмі супер старая. Вось. Але гульнявая індустрыя яшчэ больш маладая, і ў яе у пэўны момант было яшчэ не ўсе тэмы перабралі. Вось такое. Ось, так што, ну, у прынцыпе, яно часта супадае з фільмамі. Звычайна, калі нейкая тэма падымаецца, яна крута працуе на аўдыторыю, гэта пачынаюць перавыкарыстоўваць паўсюль. У кнігах, у фільмах, у гульнях, паўсюль распаўсюджваецца звычайна. О, п'едэстал, гэта той, які нам патрэбны. A shaft of daylight from the world above lancing down to touch it. Ён кажа пра святло, святло вось зверху літаральна прыходзіць. Ну-ка. Тут больш заўважна, што тут прамень святла зверху прылятае. Давайце-ка. Я ведаю, што туды патрэбна паставіць. Ну, будешь каменчик ставить? Угу. The light falling from above struck the gem and scattered in 5 neat rays, and each ray picked out a letter. Starting from the seal, I could read M-A-R-I-B. Marib. Now all I had to do was figure out what the heck that meant. Что такое Мариб? Мариб. Бирма? Может быть, гэта место? Але там гэта тампліеры, гэта можа яшчэ не было такого. I spied on their meeting in the catacombs. And you saw the Knights Templar? I saw a bunch of guys masquerading as Templars. They're after something called the Sword of Baphomet.
The bogus doctor was there, the guy who killed Marquet. The manuscript Зараз він is усе the key, тлумачить, just давайте as we thought. підсумовує. It shows the way Яни to шукають нейкий the зламаний broken меч sword, Бафомета. whatever that is. And how does the assassin fit into all this? He's out to stop them. І ён навошта ім патрэбна не зразумела, але гэта тое, што дапаможа ім захапіць уладу ва ўсім сусвеце. They're men and women in influential positions. Don't you see? Plantar was one of them. The assassin killed him for the manuscript, to stop them finding the sword. But now we have got the manuscript. Yes. So, how does he hope to find the sword? I don't know. They said something about a lens and a guy called Klausner who's gone to Syria, but they didn't seem to realize the significance of the very site of their meeting. You see, after they'd gone, I discovered a stone pedestal and a carved inscription. I set up the gem on the tripod, directly below a beam of light. The gem split the beam and lit the letters M-A-R-I-B. Marib is a village in Syria. Ага, Маріб гэта And the вёска ў Neo-Templars Сірыі. are ahead Добра. of us. Klausner beat me to it. You're not thinking of going there yourself, are you? Why not? These guys are crazy and dangerous. That reminds me, you should leave the gem here. Okay. What about the tripod? I'll send it back to Andre, anonymously. Угу. Окей, добра. Ну, нам патрэбна адпраўляцца ў Сірыю. І ў Сірыі ўжо шукаць гэтую лінзу нейкую. Можа, табе хочацца паціснуць мне руку? Hey, Nico, shake hands with me. No chance, Buster. Ладно. Let's take another look at the manuscript. А чаму чалавек з мячом і бык? Проста месца, дзе ён стаяў, зусім іншае нейкае. Альбо мы ўсё яшчэ раскрываем гэтую самую. Можа быць, сутнасць як бы артефакт, так? Артефакт гэты ёсць, тады справа знізу у нас хутчэй за ўсё Сірыя будзе, таму што яны казалі нешта пра лінзу, правильно? There's a woman looking at her reflection in a Ну, mirror. люстра, The як мінімум. reflection has three hideous faces. The Ninth Scroll bears a phrase in Latin. Through my teachings, you will be enlightened. There's a guy working on a loom. Ладно, ні халеры пакуль не ведаю. Do you think I should go to Marib? Syria is a long way, George. Без варыянтаў. У Сірыю тупаем. Аэропорт. Сирия. Мариб. Цудовно, приехали. Пу-пу-пум. Вось, до речі, наконт лонгіх. Усё, кабзда, можете забыть про мяне. Долгих анимаций. То... Я бы сказал, что якая анимация реально крутая была бы, гэта анимация узлёта посадки самолета. Гэта вы не настолько часто выкарыстоўваеце. Ну, типа, подороже и подороже. Это, звычайно, як бы закрыты локации, на якіх вы бавіце час. Клёва яму віз не трэба. Амерыканцы. I hadn't come all this way to seek out curios. There were some great bargains on the shelf, providing you ran a junk museum. I had neither the money nor the desire to buy any of that garbage. An old executive toy and a cheap plaster statuette. There didn't seem much helpful around here. Каточек. Не? Сбег от меня каточек. Гладиться не ожидаю. Bad-tempered as well as ugly. Знаете, он пригожий, все нормально. У старой графіці он нормально виглядає так само. Судовно намальований каточок. The cat was an ugly brute who looked like he owned the joint. Hey there, young fella. Speak you the English? Speak you the Anglese? Parlez-vous anglais? Yes, si, and indeed, oui.
and rather better than you by the sound of it. My name is Nicho. Вітаю усіх. Зараз діалог, і я, звичайно, даю їм виказатися повністю, і потім тільки більше паузи нема. О, ось. Є момент. Мінус 2 бали за немагчимість почухати. Так та гульня була б ідеальна. Вітаю усіх. Ми гуляємо у першу частку Broken Sword серії. Тінь Темплієрів називається, коли я зараз не помилився з назвою. Ось. І ми зараз у пошуках зламаного гэтага якраз такі мяча, за яким палюють гэтыя же тамплієри. Толькі для того, каб знайсці яго месцазнаходжанне, патрэбна сабраць іншыя артефакты. Мы зараз адправіліся ў Сірыю, у вёску Маріб. Я так-то не скажу, што гэта вёска выглядае як, насамрэч, паўнаватласны горад. Адправіліся ў гэтую вёску, каб знайсці лінзу, магчыма. Мы дакладна не ведаем. Вось прыкладна у нас зараз такая сітуацыя. Мы толькі прыбылі сюды і паглядзім зараз. Будзем усё ва ўсіх пытаць. Хлопча, ведаеш, што тампліераў? Does the word Templar mean anything to you? Templar. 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 Why, yes, of course. It does? Yes. A splendid series of books by Mr. Leslie Chatteris, featuring the roguish Mr. Simon Templar. Great. That's a real help, Nijo. Anything else? The Saint television program featuring Mr. Roger Moore of the quizzical eyebrow and a stick man with a halo. Добре, гэта не дапамагае. Дзе кебаб? Пайшлі шукаць кебаб. Дзе тут, по-моему, мужик з кебабом быў? Не, тут у яго проста мяса. Кебабаў няма. Давайте у яго пра каточка спытаем. Hi, Nijo. Hello again, sir. And how may I help you this time? That's not a very friendly cat you got there, Nijo. No, sir. It is a very unfriendly cat. Why do you keep it? Oh, it's not mine. It just rests where it pleases. And today it pleases to rest there. As Kipling would say, it is a cat that walks by itself. Fiercely independent. And it smells. Добра, гэты каточак нідзе тут не жадае быць. Ну, в сэнсе, ён... Чакайце-ка, гэты каточак, які проста тут адпачывае, гэта нават не яго кот, ён проста тут тусіць зараз. So, this is your stand? Oh, yes, sir. Though stand does not begin to do it justice. The finest in this bustling metropolis. This is a bustling metropolis? Well, not per se, no. Добра. Блін, столькі реплік додаецца ім. How much are those books there on the shelf? Have you any Syrian pounds? I think I might have a couple of Irish pund. Then they're too expensive for you, sir. You speak very good English. Thank you, sir. I learned from tapes that my uncle procured. Oh, a language course. No, sir. Jeeves and Wooster. Cassie, Fink, Noto, Aunt Agatha. What ho? Нейкі недразумелы мне жарт пра ангельскае амерыканскае шоу нейкае, хутчэй за ўсё. Is that your father lurking in the back of the stand? He is indeed a roaring fellow. Ayub's his name. You don't sound like you respect him very much. Don't I? Not only do I respect him, I rather like him. For all his bluster, we get on very well. So all Templar means to you is Roger Moore. I only watched it for the stick man with the halo. Ping! He was better animated. Добре. Там про тамплієрів він веде ні халери. So I'm correct in saying that the... Well, there was the Order of Knights Ah. who were wiped out in an Inquisition in 1312, I suppose. That's them. What else do you know? Just how much information do you think there is on a Trivial Pursuit card? A what? From the medieval edition. We had it on the stand a couple of years ago.
Ask me what a Дживс і Вустер мені нічого не каже. Американське, не All this- американське, я не веду, що Eh, таке Дживс і never Вустер. mind. Это посылка, яка мені не зрозуміла. Що таке Дживс і Вустер? Давайте, раз уж пошла разборка. Я думаю, что это никому ничего не скажет. Дживс and Вустер. Я... почекайте, бачу. Так ладно. Я бачив пару гэтых самых. Так. Ну, карацей, з Хілорі. Я просто... Мне посылочка одразу не зрозумела була. То чисто британка прокажу. Так, тишей. Я зрозумів. Усё, у нас собралися калегі тих, хто ведае пра Дживса і Вустера. Мне ні халеры не казала гэта назва. Я нават не глядзеч на тое, што глядзеў, але, ну, далёка не ўсё. І назва мне не запала, я вылетела з мяне. Я выбачаюся, не расстрэльваеце мяне за неведанне. Я подумал, что американский, потому что у нас головный герой американец, але я наколькі памятаю, хтосьці казаў, што зроблена, ну, гэта еўрапейская студыя рабіла агульна, так? Так што, па сутнасці, гэта як бы хутчэй здзек над амерыканцам, чым, ну, іронія над амерыканцам у Еўропе. Okay, forget about the Templars for a minute. What do you know about knights? like the Crusaders. They came to the East on an insane and pointless mission. They sacrificed thousands of lives, including their own, for insensate pride. How anyone can find them romantic confounds me. Ну, в принципі, його версія нешта так має більш сенсу про крижаков. Так. Що у його ще? Давай, потиснем Here, руку. shake hands, Nijo. I'd rather not, sir. At least not while you've got that shake and shock Блін. buzzer clumsily concealed in your palm. Він зауважив. Блін. Oh, you noticed. Outlawed in 3 separate arms limitation conventions, those are. Ладно, я не веду навіть, що See you йому around, пропонувати. Ta-ta for Що коту пропонувати? У нас немає нічого для кота. Пойдемо отсюда. Куда холери яшчэ? Мы толькі падышлі да аднаго персонажа. Тут на гэтым экране толькі 1, 2, 3, 4, 5 персонажаў. На гэтым экране. Мы тут надолго чат. Ладно, давайте один экран скончу полностью. Обыходим Hi, кожного. I was wondering whether you could help me. Хотя бы головные Why, sure, темы son. опытаем. Always got time for a fellow American. The name's Henderson. Dwayne Henderson. Pleased to meet you, Mr. Henderson. Hell, boy, I'm not in the office. Call me Dwayne. Oh, okay. Dwayne? My name's George Stobart. Що нам може розповісти? Давай. Have you Похлопчика. talked to Nijo? Nijo. He's the youngster on that junk stand, right? Yeah, we met him. He's a smart kid. Speaks 4 languages, and he's never had a day's formal education. He should go far. Kept trying to peddle garbage on us, though. You're not gonna find much worthwhile around here. I know that, and you know that. But try telling Pearl. She reckons there's antiquities in them door stands. Ён хоча ще про свою жонку каже. Яна тут шукає які античні речі. Do you mind if I ask you an odd question? Okay, but I might not answer it. Do you know anything about the Templars? The Knights Templar? Yep. Nope. Nothing at all. Well, you knew they were an order of knights. What I know and what I say are 2 different things, boy. I haven't lasted as long as I have in this business without knowing that. In this business? Sure. The greetings card business. Oh, please. Блін, абсолютно безкорисно. Мужик, You're давай a я long ще way from що-нибудь. home, Dwayne. Could say the same about you, George. Me?
Well, I'm just sightseeing, that's all. Without a camera? Kinda lags to come all this way and not take pictures. Mind if I take a picture of you, George? What? Why? Ow! You could have warned me. You don't mind, do you, George? The folks back home will be real interested. Ох, блін, ну його тільки ще більше реплік додається. Давайте. Exactly do you do, Dwayne? Didn't I say? Oh, I run a greeting card company. Yep, we're based in Cleveland, Ohio. Pearl writes the poems for her. You ought to ask her to recite some. Where is your wife, Dwayne? Pearl? Oh, she's around, looking for bargains. How long have you been married, Dwayne? Hell, must be 30 years now. Do you think bulls have any significance around here? Про биков давайте Good що питати. question, George. Nope, I don't think they have. Нема биков. Does the image of a knight holding a crystal Чел ball з mean криштальником. anything to you? Hell no. What would a knight want with a hunk of glass? I don't know. That's the prob. What's wrong, boy? It's not a crystal ball. It all came together in my head. What the conspirators had mentioned losing. Мгм. The strange О, perspective про of гэта the лінза ёсць. manuscript. It's a lens. Да, ми раптоўна самі сабе адказ знайшлі. Нам патрэбна будзе звяртаць увагу на... Там рыцар трымае лінзу, і там яшчэ по типу подпіс, нешта пра па маіх слідах, па маіх навучаннях, нешта штосьці. I saw a medieval picture of a woman. Окей, гэта ўжо royalty нешта бліжэй да or таго, што нам nobility, патрэбна. something like that. She was looking in a mirror, but the reflection was of a man with 3 faces. What do you think of that? I think you should be in therapy. О, ён не дапамагае. Ладно, нахрен ідзе. Okay, well, Count up. Давайте з яго жонкай паразмаўляем. hello. I was wondering whether you could help me. Why, hi there, handsome. What can I do for you? Hi, my name's George. I was just... Well, it certainly is delightful to meet you, George. I was... My name's Mrs. Henderson. Я не даю слова надо Only сказать. Pearl, I'm sure. Okay, Pearl. I was... So nice to meet a friendly American face so far from home. Pearl? Yes, dear? I was just wondering if you could help me. Why, sure, precious. Добра, давайте што-небудзь. Do you know anything Мы не будем about прадметы ім даваць. medieval Калі з прадметамі палезем, мы I do ўжо a little ўвогуле legal закапаемся. work, but gosh. It's okay. It was a long shot. Have you talked to the boy on the bric-a-brac stand? Oh, you've met him? His name's Nejo, you know. Oh, he's just so cute, I could die. I'd love to bundle him up and take him back to Ohio. He might not thank you. I'm looking for something ancient, you know. Something to impress the folks back home. The poor boy was trying to do his best, but we still haven't found anything. I've been talking to your husband, Dwayne. Oh, Yeah, he tells me that he runs a greeting card company and you write the poems that go in them. oh yes, indeed. I consider myself the artiste of the family. Tell me, George, would you like to hear one of my poems? Поэму. Давайте, ладно, нехай Yes, вона. go on then. Okay Слухаем. then, darling, here we Я буду Я буду скипать. И она будет вершик свой рассказывать. Classy, isn't it? А, You усё? know the grief А, that не, must протягивается. entail when your schnauzer gets bitten by a snake. Ah, it still touches Шнауцер, me. What do you think, укушений George? змією. Там вельми It's цікавий вірш був. Very specific, isn't it? You think so? We sell a lot of those here. Шнауцер, укушений змією. Чудовно. So, tell me a little about yourself, Pearl. Me? Oh, gentlemen. Well, my husband and I run a greeting card company in a cute little place called Akron in Ohio. Akron? Cute? Little? Hold on. Didn't Dwayne say they were from Cleveland? What was that, sweetness? Oh, nothing. I was just thinking out loud. Угу. Їх, типу, різні версії, адкуль яны ўвогуле. I met your husband earlier. He's an interesting man. That's why I married him. You said that your company is based in Akron.
And Dwayne said it's in Cleveland, no doubt. Well, yes, he did. Что за Dwayne холера? was in the Marines and Vietnam, you know. Anyway, he got a medical discharge. Thing is, he gets confused. We moved away from Cleveland 5 years ago. Oh, I'm sorry. I didn't mean... He also gets a little paranoid. Thinks he's a spy or something. I'm so Добре. sorry, Pearl. Я ему Don't шлю worry себе yourself, шпіоном. George. Ён во В'єтнамі був. Трохи відбитий каратей. Have you ever Все heard of нормально a group зараз. of knights called the Templars? Sounds familiar. I remember. Dwayne had a book. The Holy Something and the Holy Something Else, I can't quite recall. I read a little of it. And? Seemed like a lot of hooey to me. Still, Dwayne loved it. Conspiracy theories appeal to his paranoia. He thinks the Freemasons shot Elvis from a grassy knoll. He gets might confused sometimes. Добре, каратей, у нас ёсць Explain it. чел помешан на теорію змови. І ён любіць усялякае такое. The stand was selling... This... Так, а давайте, блин, He о, didn't сколько have штук anything тут. that I knew. How did this guy make... I wasn't hung... Добре, як мінімум 2 персонажа з 5 випало, тому що яны не нельга Hi, розмовляць. what's your name, sir? Hello, you buy kebab. О, ён прадае кебаб, але кебаба я не бачу. Я бачу толькі кавалкі мяса просто. Ну, цельнага мяса. Ага. І таму яго няма. Давайте пропустим, я прадметы не буду тыркаць, бо прадметаў у нас шмат, і калі я на кожнага паспрабую усе прадметы, гэта займе просто гіганцкую колькасць часу. О, чел дыванікі прадае. Можна у вас дыванік атрымаць? The carpet seller had an impressive collection of wares. If I had the time and the money, I might have bought... Hi. Hello, sir. Lovely carpet. Там няма, добре. Salama. The carpet in the middle looked familiar somehow. Знаёмы... пачакайце-ка. Я ведаю чаму. Такі падобны на запальнічках ёсць. Давайте. It's me again. Does this matchbook mean anything to you? Ah, give to me. Give to me. Allah mut. І? Оп. Пропусціў нас далей. Цікава, цікава. Куди я йду? Many beneficent greetings, my most fortunate possible friend. Huh? Do I know you, mister? No, no, and again I say, no. But, my friend, do you not see our mutual good fortune in this meeting? How frank do you want me to be? You are a traveler, yes? Boy, you must be the world's greatest detective. No, I am told that is Sherlock Holmes of the big forehead and slipper full of shag. I, as contrast, am world's greatest luxury taxi driver. I can see where this is going. I am Ultar, taxi driver and luxury guide per excellent. Yes. This I had to hear. Where does your heart desire to go? Simply mention the name to your obedient servant, and we shall fly there, swift as the eagle. Oh, well, I don't really want to leave Mareed yet, but I'm sure that if I do, you'll be the first to know. Is good. You know where you want to Супертаксист go, you come каратей. to Ultar. Самый богатый See you таксист around, у Ultar. свете. Be having a pleasant day, full of shining experiences and happiness, my friend. Угу. I hadn't felt a need to spit since I was the outside of the ornate spectacle. Я не ведаю, што я тут раблю, як я тут апануўся. Ну, я зразумеў, як я апануўся, але што за халера? Што за месца ўвогуле? Hi, nice club you've got here. I was wondering if you could help me. I
Добре, зрозуміли. I mean, I beg your pardon? I'm sorry, but I don't understand. No surprise there, all righty. He says sorry, but he not speak English. But he didn't say anything. He not have tongue. No tongue? What happened? It was bet. And he lost. He won. You should see other chappie. Oh, yes. Ён такі нешта неразборліва праговорыў. І чэл таксіст гэта тлумачыць: о, гэта карацей, усё нармальна, у яго няма языка. У сэнсе няма языка. Ён па тыпу зрабіў стаўку, і ён прайграў? Не, ён выйграў, ты бачыў, што з іншым здарылася. The club manager's bonhomie seemed forced. Looking at the place, I could understand that. This is definitely not what they meant when they said the joint was jumping. Hello again, friend. There wasn't much point in trying to launch an in-depth when I couldn't speak Arabic and he couldn't speak. Period. Добра, шмат мы не размаўляем. Давайте туды праз дзверы пройдзем. Раз уж мы ўжо тут. Damn, the door's locked. I'm sorry? Did you say something? He say you not to go in toilet. Read sign, matey. Matey? It lose something in translation. I knew the door was locked. I need... Туалет нельга. А што на сімвалі? By Даблішся. staring hard at the notice and squinting, I discovered I couldn't Наколькі б я understand не a word. прыплюшваў свае вочы, я ўсё роўна не магу разабраць, што там Arabic, напісана. Russian, and Japanese have a lot in common. I can't read a word of any of them. The notice didn't mean anything to me. Натуральнага кебаба? Не, я сюды амаль выпадкова трапіў, я нават не ведаю, навошта я сюды трапіў. Але з гэтага клуба ў мяне запалкі, і запалкі якраз такі належалі гэтаму хашашыну, па-моему. Ага, цікаво. Прийшли. I figured going out into the countryside was a pretty... Добре, у нас усяго 2 екрани, 3 екрани. Так що усё плюс-мінус збалансовано. In the still air, the smell hung around like bad smells do. It was a kebab stand, and an ugly... Ну, в сенсі, чому вона така жудосна? Нормальна стойка. І кебаба. Що ти докопався, Hello again, американець? sir. Hello. Kebab? Yeah. Не ждаєш руку What потиснуть do you меня, ні? make of this? Buy kebab. Most good. Блін, ладно. Не бачив гэтага What do you чоловіка? think of this? Buy kebab? Am to thee? Нешта не допомагає. Does this mean anything? No. No, you buy kebab. I'd value your opinion. Nah. You buy kebab. None? Добре, з кебабом нешта не ладиться. Mo- Што я магу? Давайте з гэтым яшчэ паразмаўляем. It's me again. Does this mean anything to you? Yes, yes. Carpets, yes? Яшчэ адзін. Слушай, Аладдін, What do you think of мне this? дапамога патрэбна. Штосьці Lovely зрабіць. Carpets, yes. Блін. Ён реально гэта Джафар з Аладдіна. Вось прям 1 у 1. Як ён у арыгінале выглядае? Не, ён не такі прыгожы ў арыгінале. Ён нейкі непрыемны. Ну, па Джафар не самы прыемны, але ён нейкі вытанчаны, а гэта просто такі... Во, реально, Джафар.
Я не ведаю, таксіст моя апошня надія, я не Hello розумію. again, old. Great and possible. Well, you never know. It's most agreeable. This is how Так, о, тут шмат варіантів. Що на табличці Could you написано? tell me what that sign means? it's a doors stay shut until brush come back. Signed the management. Oh, well, what does that mean? Manager buy lovely new toilet brush, leaves it by wash basin for 10 minutes. Come back, it been stolen. Not even out of wrapper. He damn cross. Lock up toilet and say, nobody use fine pristine toilet until brush given back. We say, Угу. what we do till then, eh? He say, cross legs and use superior willpower. And that's what you've been doing? No, Ultar use bucket. Карацей, гэта самае. Туалет закрыты, таму што з яе скралі шотачку для туалета. І пакуль шотачку для туалета не вярнуць, ніякага туалета тут не будзе. Have you met the American couple? Have Ultar met them? Have Ultar met them? Yes, Ultar have met them. And? They most ungenerous. Ultar offer to show them wonders of countryside. They say, is there anything ancient? Ultar say, yes, of course. Nature is ancient. They say, no, anything ancient made by men. And Ultar say, have you seen Taxi? Van belt older than Ozymandias. But they gone. Добре, не жадалі з таксістом садіцца і по Новоколю поездить. Гэтага чалавека Have you бачыў? seen this man before? Oh, most certainly. Was here only Учора yesterday. быў, наш забойца ёсць Here? быў тут учора. Yesterday? My God, he's close. Yes, he was asking a lot of questions, just like you. What did he ask about? He asked about American called Stoby. Stobart? Yes, Stobart. You know him. The killer knew my name. What Ага. else did he ask about? He asked about German man called Klobner. I tried to remember the name of the man the conspiracy had lost in Syria. Was his name Klausner? Sure, that is what Ultar said. Klausner. I told this man in the picture. Klausner wanted to go up to Bull's Head. Hold on. He Ууу, wanted to голова go where? быка. Bull's Head. Big hill, 10 miles out of town. Maybe 60. When was that? Oh, maybe a week ago. Таксіст, карацей, да халеры ведаем. Ёсць нейкі холм, там пагорак, галава быка. Туды адправіўся адзін з тампліераў 10 тыдзень назад. І пасля гэтага яшчэ сюды прыязджаў 10 дзень назад, тут быў хашашын гэты, які шукаў якраз такі і Клауснера, які тампліер, і нас яшчэ, Стобарта, то бок ён ведае, як нас клічуць ужо, па нас прыйдзе хутка. What can you tell me about this Bull's Head Hill? It's most magnificent. Lovely views. Worth visiting. Yes, by indeedity. How do I get there? No. Let me guess. You need fine luxury guide to take you there in air-conditioned taxi. Woe is me. Where can I find such a guide? And Ultar is most luxurious guide for most literally some way, in any direction. Gee willikers, lucky old me. Are you desirous of my pleasant and luxuriant service? Давайте, All right, нехай let's нас go. адведзе. I regret the formalities. A trip to the Bull's Head? 50 Yankee $50, dollars, please. А у меня есть только? Bucks. I don't have $50. Oh, most unhappy event. Ultar then sorry, but he cannot take you on ride of lifetime. Hold Bye on, then. Ultar. Is there nothing I could barter with you? Word that it was so beloved friend. But my taxi needs gas, and its muffler Mhm. needs the muffler doctor. Trading for these things is not possible. My heart weeps for the injustice, but it's bucks or zip for unfortunate American. Блин, без грошей он никуда не поедет, и обменяться ни на что не ожидаю. Мне падаецца, зараз прыйдзецца карацей выменьваць рэчы з мелкага на вялікае па ўсёй лакацыі, я так разумею, в гэтым сэнс. About Bull's Head, Are you desirous of well, maybe a terrific bargain? Oh, 50. Well, I still don't have any cash on me. oh, the delights of the Bull's Head.
Глядзіце, цікава было бы даколупацца і паглядзець, дзе там гэты хашашын, але трэба ўжо скончваць, ўжо час пайсці працаваць. Я вас буду перадаваць далей. Давайте паглядзім, хто у нас ёсць. Так, а хто у нас ёсць? Гляджу. Бачу малатка. Хутчэй за ўсё зараз пачынае, будзе аглядаць The International сам. Ужо пачаўся, я так разумею, International. Я вас перадам да малатка. Вам жадаю добрага дня. Мы будзем... На жаль, да кебаба мы так і не дабраліся. Давайте захаваюся яшчэ. Не ідзі нікуды. Мне захавацца. Вось. Захаваемся тут. Цудоўна. А вам жадаю добрага дня. Мы побачымся з вами хутчэй за ўсё ў панядзелак, альбо будзе раптоўна стрым у выходную. Мне была ідэя, можа быць, запусціцца, але не факт, што будзе, бо трэба яшчэ рэчаў нарабіць. Так што паглядзім, як пойдзе. Вам добрага дня. Я перадам вас да малатка, вы паглядзіце з ім International. Заставайцеся з рэйдам, калі жадаеце дадатковыя пункты атрымаць. Калі вам тут не цікава, можете потым ад малатка і сысці. Так. Я вас отправляю туды. Разом з вами прилечу і пайду працаваць. Добрага вам дня.